Добрый вечар. Добрый вечар. Спадзяюся, па гуку ўсё добра. Зараз табнуся, праверу. Выглядае нармальна. Добрый вечар. Сёння гуляем у Dreamfall The Longest Journey. Гэта частка эксперымента з нашым галасаваннем, канкрэтна гэты стрым, бо сёння не пятніца, але гульня была ўзята з нашага галасавання. Была абрана выпадкова, то бок яна просто трапіла сярод пераможцаў, нягледзячы на тое, што яна была на першым месцы, так супала. Вось. Гэта гульня была ўзята выпадкова. Сёння будзе паўнавартасны 3-гадзінны стрым. Калі ніякіх тэхнічных праблемаў у мяне не будзе, то я планую ўвогуле 3 гадзіны прасядзець. Будзем гуляць як літаральна, як пятнічны стрым, толькі ў аўторак. Адзіная розніца, што, зноў жа, ад звычайнага галасавання звычайна нікуды не сыходзіць. Абіраецца гульня, у чацвер будзе такое ж, як звычайна будзе абірацца топ-1, то бок самая першая гульня у спісе, і мы будзем гуляць у пятніцу. Гэта дадатковыя стрымы, якія... Тут ёсць па тыпу як трэйлер? Окей, давайте паглядзім. Вітаю, Вячеславіч. Давно не бачылі, Сергей. Добрый вечар. Тут апынулася, што ў гульні ўнутры ёсць убудаваны трэйлер. Толькі ў яку якасць ужо на гэты год не паспявае. Вітаю, Регана. Як апынулася, тут трэйлер ёсць. Вось табе і цацачная малпа. Давайте зараз хутенька. Мы ўжо гулялі ў першую частку серыі. У серыі ўсяго 3 гульні. Першая частка называецца The Longest Journey. Другая частка, якую мы гуляем, называецца Dreamfall The Longest Journey. І третья частка называецца Dreamfall Chapters. Усяго іх літаральна толькі 3. Так. Дайце ка мне момант, мне зараз паведамленне прыйшло, трэба на яго адказаць. Зараз вернемся да тэмы. Так, зараз будзем працягваць. Дык вось, усяго 3 часткі ў гульне, на жаль. Яна, у прынцыпе, скончаная як гісторыя. І гэта, не перашкаджае. Пры гэтым кожная частка вельмі скочыў у часе, у сэнсе ў рэальным часе. То бок першая частка, яна была зроблена нешта там у 90-х годах, у канцы 90-х.
можа ў пачатку нулявых. Потым Dreamfall The Longest Journey робіцца амаль у 10-м годзе, нешта я зараз дакладныя гады не скажу, але гэта цэлае пакаленне гулін праскокваюць. І таму гэтая гульня, яна ўжо, не гледзячы на тое, што яна як бы адвенчура, але яна ўжо больш сучасная адвенчура. І трэцяя ўвогуле эпізадычная, больш арыентаваная на размовы як бы гісторыя. Вось. Вельмі бачна прагрэс, скажем так, візуальны і шмат у чым. Нават гэтая гульня падтрымлівае пашырэнне майго манітору, так што у нас у прынцыпе неблагі візуал будзе. Дык вось, вітаю ўсіх. Гэта не зусім звычайны стрым, я ўжо пачынаў, гэта у нас інтра было ў мяне. Гэта не зусім звычайны стрым, у сэнсе таго, што час ад часу я буду рабіць стрымы, у якіх мы абіраем нейкую рандомную гульню, як выпадкова, якая трапіць, з спіса галасавання. У гэты раз гэта была Dreamfall The Longest Journey, то бок сёння як пятнічны стрым, толькі ў аўторак і гульня, якая выпала. Не зусім звычайна. Вось. Але паспрабую поўнасцю правесці, я адзначыў як пераможцу, то бок гэта будзе... Яна нічога не прайграе ў гэтым сэнсе, адзінае, што ў аўторак будзе. Вось, пачынаем новую гульню, у нас будзе новая гераіня, якая шчыра спачатку мне вельмі спадабалася. Гэта была моя першая гульня, у якую я гуляў у гэтай серыі. Вось. Але потым зацягнула. Паехалі. Зноў жа з-за таго, што будзе шмат англійскага тэксту, я буду тлумачыць асноўны сэнс пасля катсцэн. One path leads back to the world I left behind. The other path leads to a place of shadows. Between the familiar and the unknown, between certainty and doubt, my choice would seem obvious. Any sane man would turn around, return to the world he knows, forget what he has learned, and live his life in blissful ignorance. But in truth, it is too late. My choice was made many years ago, when I first embarked on this journey. I cannot turn back. I am at a crossroads. Калі вы не прызнаеце гэтага персанажа, памятаеце чэл, якога мы сустрэлі ўнізе горада за Эйприл Раем? Падарожнік з нашага сусвету ў сусвет, і назву сусвету забыўся. У магічны сусвет, з нашага сусвета, са Старка ў магічны сусвет, у Аркадыю. Гэта вось ён, да таго, як ён перанёсся. Вітаю, Вулчара. Brian Westhouse. Так, гэта той, які піў коктейлі. Нагадваю, што ён, у прынцыпе... Ось, мы гуляем зараз за яго. Як вам, а? Не чакалі? Што яму зрабіць? Дык вось, гісторыя будзе трошкі скакаць паміж персанажамі, але ў асноўным будзе расказваць за гісторыю Хлоі. Гэта новы персанаж у гэтым усім увогуле. Нам яе яшчэ прадставяць, і яна нічога не ведае ні пра Старк, ні пра раздзяленне сусветаў. Нічога з таго лора, які нам накідалі яшчэ ў першай частцы, і я шчыра не ведаў. Я калі пачаў гэтую гульню, для мяне вось гэты Брайан Вестхаус ні халера мне не казала ўвогуле. Ось, таму гэта для мяне быў зусім новенькі персанаж са сваёй, як бы, таямніцай. Таямніц было да халеры, і ні халеры было незразумела. А з гэтага нам гульня яшчэ лепей заходзіла, бо я думаў, што гэта першая частка ў серыі. Пачатку. Ось. Брайан Вестхаус апісваў у першай частцы, што ён, у прынцыпе, ўжо ён падарожнічаў, скажем так, вельмі доўгім шляхам паміж сусветамі. Я зараз не ведаю, ці варта расказваць пра раздзяленне сусветаў, але гэта, скажем так, ён правіўся з нашага сусвета, рэальна вось проста наш. Вось, і ён адправіўся вельмі земля, так. І ён адправіўся вельмі доўгім шляхам, вось якім мы зараз і пабачым.
Вось. Гэта не дазваляе паміж сусветамі перасоўвацца звычайна нельга, але ёсць спосабы, але яны звычайна вельмі небяспечныя і доўгія. І вось ён. Пакуль ён падарожнічаў паміж сусветамі, прайшло там 50 гадоў, альбо нават больш там. Не, нават значна больш, по-моему, 100 гадоў ён ішоў з аднаго сусвета у другі. He's meditating. I shouldn't disturb him. Можа, мне варта было геймпад узяць, але ладно, я на мышы з клавіатурай зараз. They must have noticed me. They've stopped whispering. Так. А я павінен там у цэнтр стаць, так? Дыалогі будуць, але не такія, як у першай частцы, по-моему. Тут няма такога, што мы па дыалог He's ходзім. meditating. I shouldn't disturb him. Што я павінен тут зрабіць? Я ж дакладна павінен у цэнтры сесці. Я ўпэўнены. О, не халера сабе. Тут ёсць механіка паглядзець, каб дакладна кірунак казаць. The preparations are almost done. The rite should begin soon. 仪式准备好了。请走上高坛，旅行者。What? What are you doing here? You cannot be here. It will find you. I don't. Where am I? What is this place? How did you get here? Go back the way you came, quickly. You cannot stay. I don't know how to go. It is here. What have you done? What have you done? What do you mean? What? The undreaming. God. What is that? What? No. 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 They say that every story has a beginning and an end. Да, я могу поставить на паузу. Так, я могу поставить на паузу, бо па выглядзе катсцэны будуць даволі доўгія, і мне не будзе магчымасці тады распавесці. За таго, што, зноў жа, распавядаецца шмат, але большасць тэкста спецыяльна загадкавая, стыль гульні такі. Вось. То не ўсё зразумела. Тым больш зараз, калі мы гулялі ў першую частку, нам трошкі плюс-мінус мы можам звязаць. Калі гуляць без кантэксту, то пытанняў з'яўляецца да халеры. Пачварку гэтую мы дакладна не ўпэўнены зараз у гэты момант, але яна вельмі падобна на хаос, з якім мы змагаліся ў першай частцы. Вось. Гэты Брайан Вестхаус, ён павінен быў падарожнічаць, мы ведаем, што ён вельмі доўга падарожнічаў паміж сусветамі, і ён не вельмі жадаў распавядаць, як ён у выніку трапіў паміж імі двума. Ён толькі сказаў, што гэта вельмі небяспечны шлях, і, магчыма, ўжо ім хутчэй за ўсё не атрымаецца прайсці яшчэ раз. І гэта нізкая верагоднасць, яму вельмі пашчасціла, што атрымалася.
Ну вось. Зараз пра гэта пакрыху вось у гэта ўлазіць, так? Гэтага моманту не паказвалі, што гэта за пачварка, мы дакладна не ўпэўнены, але хутчэй за ўсё хаос. І вось нам паказваюць, прэзентуюць зараз ну, гераіню Хлою. Вось. Але справа ў тым, што гэта хутчэй за ўсё канец гульні, то бок яе паказваюць Хлою з канца гульні. That might be true in most cases. Sometimes, however, the two are one and the same. My name is Zoe Castillo. Пардон, не Хлоя, I don't usually Зоі. look this pale, but Переплутал. that's what you get for being in a coma. Яна ў коме. That's my father, Gabriel. I'm all he's got in this world. My mother died 15 years ago and I don't have any siblings. Яна адзіная дачка ў сям'і, і толькі тата застаўся з ёй. I wish I could have talked to him one last time, let him know that everything will be okay. But that would be a lie. The only thing I could have said is goodbye. Since I'm lying in that bed, but I'm talking to you from out here, I guess this is what they call an out-of-body experience. Яна літаральна расказвае, ну, яна разумее, што яна ў коме, і яна расказвае нам сваю гісторыю. So I'm giving it a shot. Bad things are happening, and everyone who knows the truth is either dead or has vanished off the face of the earth. If I can get through to someone, anyone, maybe something can be done. So if you can hear me, please listen. This is very, very important. It might just be the most important thing ever. You'll have to forgive me for using the oldest cliché in the book. It all began when... causing the unfortunate cow to implode. Ryan? Moo. That's a spicy meatball. To err is human, to forgive is bovine. I'm running out of cow jokes here, people. Thanks, Diane. The Static has been blamed for a chain collision this morning on the Crosstown Express, killing one person and injuring 5. Witnesses say that a delivery truck lost wire contact and manual systems Fantastic. failed to take over, causing it to hit another vehicle. This accident coincides with a new report from CTU, claiming definitive evidence that the static is caused by heavy sunspot activity. The report has already come under fire from several... Find her. Save her. Save her. What was that? Must be some kind of viral ad. Як вам, хорору не хапало? Мы на Mass Effect 2 за злочинца отправляется 2500. Zoe, there's a message. My mobile's beeping. Так, зараз. У навінах расказалі пра тое, што у горадзе адбываецца, ну, трошкі, ну, няшчасныя выпадкі, якія вызваны статыкай. Статыка, як яны лічаць, вызываецца сонечнымі плямамі. Ну і далей о прагнозе надвор'я, скажем так, прыкладна там расказваюць, і тут пачынаецца нейкая халера. Вось на экране і нашая малпа. Гэтая малпа я адразу патлумачу, я Зою сама яшчэ раз павядзелі, я адразу вам трошкі тлумачэння. Малпачка гэта літаральна, ну, як цацка такая, якая, ну, як яна неразумная, яна мае там дастаткова трошкі інтэлекту, але як асістэнт і цацка і такі невялічкі сябар. Карацей, я не ведаю, покемон тамагочы, карацей, яе. So I have a thing for pillows. Так, где там наш мобильник? This is an automatic reminder sent by... Shit. The gym. I have to hurry. Умацоўню спазняецца. Так, а я там... Проверить паведамленне ў тэлефоне. Так. Ад Jama Mumbai. Аўтаматычнае паведамленне наконт таго, што є занятак у гэтым самым.
у Мацоўні. Так. Яна хутенька трэба спяшацца, бо яна ўжо шмат разоў спазнялася ўвогуле. What a mess. Інвентар. Што у нас інвентары? Мабільнік ёсць. Добра. Узаемадзеянне, як і у гэтым самым, як і ў арыгінальнай частцы, то бок гэта ўсё яшчэ як бы квест, але ўжо не зусім той такі класічны. У ім менш прадметаў, менш дзіўных узаемадзеянняў, яны звычайна даволі відавочныя. Гульня больш расказвае гісторыю, чым спрабуе нас заблытаць. Isn't big enough for me. I've always wanted a walk-in. That's right, Ryan. Breaking news on the hour, every hour. For Channel 8, this is Diane Diamond. Так, там у них яшчэ нешта ёсць. I haven't used my backpack since I went to Norway with Reza. Добра. Не карысталася сваім заплечнікам уже даўно, пакуль апошні раз карысталася, калі з нейкім Рэза была ў Нарвегіі. Нагадваю, мы ў далёкай будучыні. Ну, такой, нармальна далёкай. Place in the world. I take the longest showers. We've got a service that takes care of the house and the laundry, but they only stop by once a week. Размаўляе швейцарскі, каб ментальна нестабільная жанчына звар'яціла яшчэ мацней. Spent so much time on that thing lately. It's a Як вы wonder бачыце, the phone has будучыня, канкрэтна так будучыня. Пры гэтым я не ўпэўнены, колькі гадоў яшчэ скочыла наперад. Мы зараз, я не ўпэўнены, але мне падаецца, мы ў іншым горадзе ад таго, у якім была April Ryan. April Ryan увогуле была даволі яшчэ не ў такім, не ў багатым нейкім месцы, бо гэтая штука выглядае багата. Яна там літаральна на задворках дзесьці, як бедная студэнтка жыла. Дзесьці ў Амерыцы, па-мойму. Мы, па-мойму, увогуле не ў Амерыцы зараз, а ў нейкім іншым месцы. Я не ўпэўнены. I had some friends over on Tuesday, was it? I really should clean up. Так, ну добра. Пайшлі. Нам трэба на трэніроўку. О, I навіны. had to bug Dad a million times before I got this in-window system. Будучи недалёка, а джинсы з нізкай пасадкай. Ну, He's not wrong. мы гульня ж 2006 года. Так, у 2006 годзе і бачылі будучыню. Пінск. Good morning, Дакладна. Zoe. Dad, what are you still doing home? Having my coffee? Train's not leaving until 1 o'clock, so I thought I'd sleep in for a change. Train? What train? The train for Bombay. Ну, його тягнік у Бомбей. Good lord, Zoe. Did you forget already? We spoke about it on Tuesday. I'm going on a business trip to Bombay, remember? Oh, Bombay, right. I thought that was next... Oh, wait. Is today Thursday? How pathetic is that? I don't even know what day it is anymore. Well, at least you're up before noon, that's... Тягнік із Пінська до Бомбея, розумієте? So, do you have any plans this morning? I mean, what's left of it? I'm going to the gym. See? You still have passion for something. It's either that or scan the wanted ads and get depressed about all the jobs I don't qualify for. If you feel that way, why don't you go back to school? Dad, don't start. I'm sorry, Zoe, but you're obviously not happy here either. Change your major. Biotech's not the only thing Cape Town's got to offer. Hell, why not change university? I'll help you. In fact, Bombay's got a great school for bioengineering. I could stop by. Яна біоінжынер, займаецца сваімі справамі, але ў яе няма працы зараз, яна беспрацоўная і трошкі ў дэпрэсіі, таму што не можа знайсці сваё месца ў сусвеце. Now I'm just... I just don't know what I want. Can you please understand that? I need time. Fine, I won't push. I'm happy to have you home, Zoe. I just hate to see you like this. So do I, Dad. So do I. Так, можна абмеркаваць тэмы. Ўсё ж такі ёсць сістэма дыялогу. Мне нешта нават я забыўся на яе, бо яны даволі лінейныя такія. Тут няма такога, што ты забыўся спытаць 4 разы пэўную тэму, як у першай частцы было. Забыўся спытаць канкрэтна 4 разы, не 3, а 4 разы трэба спытаць пэўную тэму, каб ты мог прасунуцца далей па сюжэце. Мы можам проста развітацца з ім і нічога не сказаць. Але мы ведаем таксама, што ў Зоі не была магчымасці, нам жа паказалі пачатак, яе тата сядзеў каля яе ў коме. Ну, у сэнсе, што яна ляжыць у коме, а тата сядзіць каля яе, і яна шкадуе, потому што не размаўляла з ім. Так, давайте раскажам яму аб вечарыне, якая будзе сёння ўвечары. Listen, Dad.
would you mind terribly if I had a few people over tonight? You're asking me if you can have a party? No, not a party. More like a soiree. Ah, right. I'm guessing there won't be any boys or alcohol at the soiree? There definitely won't be any drugs. How's that? You know how to put things into perspective, Zoe. All right. When did you ever need my permission anyway? I know how to play you, Dad. That's what daughters do. Так, попередили його на контвічарини. Чим він збирається займатися у Бомбеї? So, what's happening in Bombay? We're signing a contract with a new biotech outfit, and they need me to do another on-site evaluation. Oh, that sounds really, really boring. I thought you wanted to do more Ні, lab work. папірки підписати за лабораторію I do. біотек. This is what happens when you get a promotion. Serves you right for having ambitions. So when are you coming back? I'm not actually sure. Could take a few days. Could be as much as 2 weeks. Really? 2 weeks? I have the house to myself for... I mean, I have to be alone for 2 weeks. Yes. And we talked about this on Tuesday as well. Oh, sorry. My mind's just elsewhere. I'll say. Buy me something in Bombay. Something exotic. An alarm clock, maybe? Funny. Яна поспитала його, може ти мені набудеш що-небудь в Бомбеї? Нечто екзотичне. Він такий, може бути годинник тобі набудь? Тому що я літерально пропускаю все. Так, на конт його How's праці. work going? Ну, вже хтось не обов'язково, але я це розказую про I персонажа. can't remember the last time you asked me about my job. Пожартувати на цю тему. Hey, I'm trying to be a concerned daughter. Some credit? Of course, I'm sorry. Work is good. The promotion's keeping me very busy. I've noticed. We haven't had a sit-down dinner together since Christmas Eve. I know, sweetheart. I'm sorry about that. Listen, how about this? I promise I'll cook for you when I get back from Bombay. Ooh, spaghetti. I was thinking more along the lines of salad. Ew, no. Are you trying to tell me I need to lose weight? Spaghetti it is. Окей. Шиковна оригінальна гучка. Амаль завсюди вона, ну, шиковна. Ну, скажімо так, вона як мінімум та, яку і планували. Ось, у російських акторів була прага вельми переігрувати. Я ось не пам'ятаю, мені подається, я на ангельській гучці гуляв. Але з субтитрами, ну, перекладеними. Я вже не узгадаю, 2006 був вельми давно. So, about work. Anything new? Aside from this trip? No, not really. It's all pretty boring stuff. Я навіть не впевнений, мені подається, гэта першая гульня, одна з перших гульняў, які я повністю проходив на I know ангельській. exactly how boring Це it може can бути be. так. Ще. That's true. I keep forgetting that my beautiful and talented daughter thought it was a good idea to follow in my footsteps. Don't have to worry about that anymore. I'm the beautiful and talented dropout daughter now. Breaking with tradition. In true Castillo fashion. I should hurry. I was supposed to be at the gym already. Have a nice trip, okay? So you're not sure when you're coming back? It could take a while. Ён вернецца толькі How праз the 2 inspections тижні і go. будзе займацца там I have some падпісанням business контрактаў to take нейкіх. care of in Bombay. Really? What инспекция. is it? Oh, just work stuff. There are several biotechs headquartered in Bombay, and I need to take some meetings. Call me if there's anything. If I don't pick up right away, it means I'm in a meeting or inside a secure facility. I promise I'll call you back as soon as I can. Bye, Dad. Bye-bye, sweetheart. Be good, okay? Yeah. Добре. Треба спишатися. Dad's bathroom. Dad doesn't like me Dobra. going into his bedroom. I can't remember the last time Dad and I sat down together for dinner. 1 billion hours of entertainment available, and nothing to watch. Jardin de Rose. Pretty, but oh so dull. We don't use the living room much. Dad's always working. Зараз If я I'm home, коментарі I'm in послухаю. my room or out on the terrace. Да, галери, чим можна повзаємодіяти. Ну, в Dad сенсі, packs як мінімум light. поглядіти. I think I got that from him. We order in. There's nothing in the fridge except white wine, moldy cheese, and some dubious Єсті leftover нема нічого. Chinese. Коротенько на конт переклад дискерізм. Учора пакував шрифти, додав дислексічні шрифти, то бок можна буде користатися імі. Адзінае, што прыйшлося выкарыстоўваць старую версію шрифтоў для дыслектыкаў, і ў іх яны трошкі дзіўна, ну,
як это, дыстанцыя паміж літарамі трошкі дзіўная, таму дзесьці можа паламацца інтэрфейс. Але як мінімум можна будзе пачаць карыстацца. Вось, таму што зараз рэжым дыслектыка ўвогуле не працуе ніяк. Ёсць некалькі трохі мелкіх правак. Ёсць гэтая самая адна з кнопак перакладзена. Плюс, ну, зноў жа, мелкія правкі гэта ў асноўным рэдактура там зусім мелкіх рэчаў, нічога кардынальнага. Гэта ўсё амаль запакавана. Сёння можа быць скончу нават і выкладу як толькі будзе. Вось, жадаю яшчэ, можа, трэба замяніць прэв'юшку на Nexus Mods, потому што яна абралася першым жа скриншотам, які я заліў, таму што патрабавала для выкладкі мода заліць хоць штосьці. Я падумаў, што гэта будзе, ну, проста як інфармацыя о модзе, але не, яно выкарыстоўвае зараз гэта як прадпрагляд. Вось, абяргу нешта іншае. I will. Bye, sweetheart. Так. Добренько. The Abathas live there. Nice family. Суседзі. Their cooking always smells so good. Дык вось, яна жыве, ну, даволі не бедным раёне. У яе тата на нейкай крутой пазіцыі ў крупнай кампаніі Біятэха. Ну, Біятэх у сэнсе не назва кампаніі, а просто тое, чым яны займаюцца. Jardin des Roses. It's even less exciting than it sounds. Суседзі. Оп. Hey, Zoe, we still on for tonight? Definitely. We have the house to ourselves. Just bring a bottle of wine and a date. Сяброўка. Wine I can do, but a date? You just have to invite some more guys over. Me? I can't even find a good date for myself. We'll just have to make it a girls' night in then. Later. Вітаю. Hi, Zoe. Olivia Так, DeMarco. Олівія Демарка. Shopkeeper. Яе genius, найлепшая сяброўка. Best friend. Morning, sweetie. Where are you off to in such a hurry? Hi, Liv. I'm going to the gym and I'm running a bit late, so... Hey, listen. I've got something you should take a look at. You're not in a rush, are you? Што там у яе такое? Пачакае, у яе нешта I guess цікавае the ёсць. gym can wait. What's up? Ну, спазнімся мы ў мацоўню, ну, праблема. Inside. Угу. Крама з рознай электронікай. Ой, тут Those were усялякая. probably a lot smarter and more Да рэчы, гэтыя малпачкі іх лічуць ватіламі. Wonka's is special. Опа. Даўно хоррора не бачылі. That thing again. What's going on? Hey, did you see that? See what, sweetie? On the screen. I saw the same thing earlier today. It was like... I don't quite know how to describe it. Like interference, but not just noise. It was clear, but distorted. Like a bad dream. No. Could have been the static. It's been getting worse by the day. I even got disconnected from the wire for a few moments this morning. Scariest moment of my life since the collapse. Not counting that time I rode the mechanical bull. Never again. So, what did you see? There's this snowy landscape with a black house. And a little girl who looks like a ghost. And she speaks to me. Save her. Find her. Really, really freaky stuff. Wow, that is scary. Яна расказвае зараз сваёй сяброўцы, што бачыць нешта ў тэлевізарах. Are you sure you just haven't been watching too many horror movies lately? I mean, spend enough hours in front of the screen and you're bound to start seeing stuff. Don't you start with that too, Liv. I'm already feeling guilty enough as it is. I'm sorry, sweetie. I didn't mean anything. No, it's okay. It's me. I don't know what's going on with me. I can barely get out of bed in the morning. Every day is exactly the same, and I'm not doing anything to change that. There's no school to go to, no job, and I barely spend time with my friends.
What's left of them. I see you all the time, don't I? You haven't abandoned me. No. But that's because it's so easy to come here. If it requires any more effort on my part, and that goes for everything. I'm on autopilot. It's probably exhaustion, sweetie. You've had a tough year. You dropped out of school, broke up with Reza, moved back home. All of that's bound to take its toll, no? You're probably right. And I do complain way too much, don't I? I don't want to be the whiny, apathetic Zoe. I want to be me again. Anyway, enough about me. You wanted to show me something. What was that, sweetie? Oh yeah, that's right. It's something really cool. Oh, sorry. Before I forget, Dad's out of town, and I'm having some people over tonight. Would you like to come? Яна адразу абмяркоўваць некалькі тэмаў. Гэта і увогуле распавесці, наколькі быў сказаны апошні год у Зоі. Таксама то, што яны збіраюцца сёння ўвечары, то, што тата не будзе ў горадзе. I haven't seen him in ages. I really miss him. Any chance you guys are getting back together soon? He's not the right guy for me at this point. I mean, I love him to death. He's great. But it was getting too serious. What I mean is, I was getting too serious. It was just way too early for that. And that whole long distance thing was becoming a problem for us. It's pretty ironic that as soon as we're broken up, I moved back here. 5 minutes away from his apartment. Not that it makes a difference. I'm just happy we're still friends and that we're comfortable with each other. You and him are my two best friends. I don't ever want to lose that. But getting back together, nope. Карацей, яны ўсё яшчэ са сваім былым сустракаюцца. Ну, як не сустракаюцца, але яны жывуць даволі блізка. І атрымліваецца, што яны як бы парвалі, але ў выніку ўсё яшчэ бачаць адзін аднаго амаль. І так рэгулярна, я так разумею. Okay. Let's pretend for a second that I haven't a clue what you're talking about. А яна пакажала паказаць нейкую штуку, каб хавацца ў інтэрнэце. Want to be invisible? Just tap the screen. Well, actually, you select menu and applications, and then the icon that looks like a penguin, and then activate. But that's like 1, 2, 3, okay, 4 taps. Small price to pay, seeing as you're now invisible, right? I don't get it. I'm invisible? No, you're not invisible. That is impossible. Except with a very, very expensive combat suit, and those things don't hold up to a can of spray paint. What this little hack does is make your mobile invisible to the eye in the sky. You're untraceable. The Syndicate can't track your mobile. Mondo cool, huh? That is cool. Зараз я не вельмі ведаю, пра які сіндыкат яна кажа. You just, wear it to my mobile? Yup. Easy as strawberry pie. Give me a second and I'll... Oops. This is like important, sweetie. I'm buying a batch of exclusive Ethiopian mobiles directly from the factory. Real cheap. So I gotta... Take it. I'll see you later. Она зараз будзе набываць партыю танных эфіопскіх мабільнікаў. Так вось, яна сказала, што ў яе ёсць нейкая тэхналогія, прылада, якая дазволіць зрабіць яе мабільнік небачным у сеціве. Яна сказала, што такім чынам яна назвала штуку, якая сочыць за людзьмі, вока ў нябёсах. Я не ведаю, пра якое вока ў нябёсах гаворка. І плюс яшчэ пра сіндыкат. Гэтага, па-мойму, у першай частцы не было. Таму што асноўная арганізацыя, пра якую ўвогуле гаворка шла у першай частцы, гэта... Я не памятаю, як іх клікалі, але яны былі там царквою. Olivia's workstation. If Liv doesn't have it in stock, she can get it for you in 24 hours. Whatever it is. Так, з ёй ўжо нельга паразмаўляць. So much crap in here. It's a miracle Liv keeps track of it all. Ну, в прынцыпе, яна ж не устраивала мне ні халеры пакуль што, так? Ну і ладно. Давайте пойдем тады. Наконт адкрытага поясу, я так разумею, тут горача кабзда. Ну, яны ў мясцовасці, у якой рэальна горача. Я не ўпэўнены, што можа яна нават занадта плотна апранутая для гэтага надвор'я.
індыйскі вайб, дакладна, яны на тэрыторыі дзесьці вось, ну, на арабскай тэрыторыі. Гэта дакладна. Ну, такая, прыклад, можа індыйская, можа не індыйская, не разбіраюся. Well, I'm actually heading down to the gym for a quick workout before lunch. Hey, weren't you supposed to be there already? Yeah, I'm running a bit late. You should hurry. Jama won't be Потым не happy. будзе, бо мы перанесемся ў лакацыі зноў жа Аркадыі, якую Зоі пакуль не ведае ні халеры. Ды яшчэ будзе лакацыі, на якіх мы былі за April Ryan, то бок каля яе дому, там, дзе яна была, ну, вось гэта ўсё, мы гэта ўсё можам наведаць. Ось, яна будзе. Ось гэтае поле. Sushi Yar. Their sashimi is excellent. Так, і што? Не? Hey, what's up? Not much. I'm on my way to the gym. Мы ідзем на кожным... I'm impressed. You're На there кожным almost кроку every мы day, aren't you? спыняемся і размаўляем з усімі, каго пабачым, але пры гэтым яшчэ і мы спазняемся ў мацоўню. Don't feel particularly lucky. Там, калі я шчыра, не зусім мацоўня, яна як аднаборства, нешта такое. What was it? Cape Town University. I was. I might. I just don't know if school's the right thing for me at this point. That sounds pretty pathetic, doesn't it? I guess this is what they call going through a phase. At least, I hope it's just a phase. Што мы спазняемся, так. You'll be fine. Ну, якая розніца, так? Мы спазняліся яшчэ да такого моманту, як мы выйшлі з кватэры. Нічога не зменіцца, мы ўсё яшчэ будзем у статусе спазнення, правильно? Так што можна не бянтэжыцца. Got the best coffee and comfiest seats in Casablanca. Яны на гэта горад Касабланка, я так разумею. Ну, не горад, карцей тэрыторыя. When I was in high school, Хто ведае, дзе яна we used to знаходзіцца? sit around that fountain, eat ice cream and gossip. Своеасаблівая пракрастынацыя. Я на мяне ў гэтым джыме, як ён, як жа ён, у мацоўні гэтай карціні пабачыць. Я б нават сказаў, што там хутчэй да дзё, наколькі я памятаю, але гэта не вельмі важна. Rez has lived in that building for almost 5 years now. Вось яе былы жыве ў гэтым будынку, які я дабег толькі што. Я магу бегаць хутчэй, не? Даецца, гэта максимум. What would I say to them? Stay in school? Так, дзеці. І... Закрутак даволі шмат, бо раней у 2006-м графіка гэтай гульні была, ну, такая напружваючая. Яна літаральна была як, ну, гульня кінцо, ведаеце? І яна патрабавала шмат рэсурсаў на кожную лакацыю, таму лакацыі разбіваліся максімальна моцна. Ось, я так разумею, што я магу даехаць, у прынцыпе, дайсці, па-моему, да гэтай мацоўні, вось яна, наколькі памятаю. А вось выглядае, што мы ў правільным месцы. Nia's not been here that long, but she's really good and really competitive. I need to work on my kicks. Nia's not been here that long, but she's really good. Ось гэтага чалавека. She's Аралін? been coming here for a Yeah. while. She's really cool. I like her. Jama's going to be upset with you for being late. She's not in the best mood today. Ну, добра. Так. You're late. I'm sorry. I was just... Don't be sorry. Be on time. Вибачиться. It won't happen again. I doubt that. You lack commitment, Zoe. You're my most talented student, but talent isn't everything. You don't take our work seriously anymore. You're wasting both your time and mine. Фаренгейту згадалося, так само гульня кінцу того часу. doesn't Уже seem to стрімілі? matter as Ні. much as it used Я to. увогуле пакуль на стримах ні в одної It's not гульні that Девіда much Кейджа не fun проходив. to be such an important part of your life. But passion is all Але гуляв, worth мені it. падається, нават ва ўсе. If you Увогуле lack ўсе, passion які for ў what яго you ёсць. do, it's not worth doing. But let's leave it at Ён that же and Кейдж, get Девід started Кейдж, on по-моєму, today's так? lesson. Ну, які аўтары там і Детройта, і Хеві Рейна, ось гэта ўсё. Так. Тут ёсць баявая сістэма. Каб вы разумелі, наколькі ўсё нечакана.
Так. Гэта найгоршая частка гульні, калі шчыра. Great movement. Так. І гэта баявая сістэма гульні была не абавязкова, але нават April Ryan, ну, тут навучыцца змагацца. Давайте. Улева, управа, управа, улева. Ха! Great movement. Оп. Пры гэтым, ну, сістэма максімальна простая. Яна один блок, два типа удараў і нават невялічкія як комбо ёсць. Але зноў жа яны сустракаюцца ў гульне раза 3-4 і ўсё. But practice makes perfect. Let's start over. Пры гэтым, што цікава, у гэтага самага, у першай частцы нават былі нечаканыя моманты, калі нам патрэбна было не проста націскаць на нешта і вырашаць праблему, а рэальна прыбегчы і стаць у пэўным месцы, паўзаемадзейнічаць, то бок такая, ну, актыўная штука. Okay. Good. Positions. Давайте, Mortal Kombat яшчэ раз. Ой. Ready, go. Оп. Цікава, фаталіті ёсць? Stay Ау. focused, Zoe. А, не трапіў. Пры гэтым, па-моему, можна было сказаць ёй, што не хопіць на мяне з мяне сёння і можна было нічога не рабіць. Excellent. Stay focused, Zoe. Ау. Excellent. Нешта праігрываю ў гэты раз. Great movement. Тифу. Ну. Good. Ау. You make it too easy, Zoe. You must Ладно, stay з ёй, наколькі памятаю, можна бясконца змагацца. Guard up and attack only when your opponent is vulnerable. Гэта рэальна, каб навучыцца бойцы у гульне. Not bad, Zoe. Not bad. Ладно, давайте трэці раз. Тры разы. І ўсё, і хопіць. Good. Positions. Ready, go. А вы што думалі, у суворыя там, блін, файтингі змагацца толькі? Не, о. Movement. Тут ёсць і крок у бок. Па тыпу я магу уйсці ад удара. Тут ёсць хітбоксы. Бачыце, я ўйшоў ад удара і пачаў контратаку. Оп. Гэта бойка ўзроўня Разіэля ў першым Legacy of Kain, каб вы разумелі. Гэта амаль адна і тая ж бойка. А гэта гульня ўвогуле не пра бойку. Танчым. Як скачы як мотылёк, там нешта. Біў спіну як тэрмінатар, я не памятаю. А, бачылі? Яна на гэта не чакала. У твар з нагі. Оп. Excellent. Оп. Ну, оп. Давай, Did оп. I teach you that one? Block, А. Zoe, block. Да я блокую. Я чекаю твоего удара. Блин, серьезно, я раскрылся и не нормался. You Okay. must stay focused. Keep your Hadouken. guard up and attack only when your opponent is vulnerable. You're improving, Zoe. About time. Ready for another round? Так, дайте момент. А то все поведомлениями закидывают. Так, усё хопить. Мы I think I've had enough for today. 3 разы позмагалися Very і well. стомилися. We'll pick it up again tomorrow. And do try to be on time. У выніку Зоі жыве сваім жыццём пакрыху. Яе гісторыя прыкладна такая. У яе ёсць тата. Маці памерла 15 гадоў таму. Яна разышлася са сваім хлопцам, але ён жыве паблізу. Яна шукае сябе ў гэтым жыцці, пры гэтым ёй не зусім у яе ёсць, я так разумею, нават адукацыя біяінжынера, гэтых, ну там, нейкая біятэха. Вось. Але яна яе ў гэты пэўны момант не выкарыстоўвае, у выніку не ведаю, што далей рабіць. І ёй вось бачыцца высялякая халера.
Знайди Эйприл Райн. Нагадую, Эйприл Райн — гэта галоўная гераіня першай часткі. I don't believe it. That video is following me, I swear to God. And doesn't Jama always keep that screen switched off? This is getting a bit freaky. Я магу неяк паглядзець яшчэ раз, не? Не магу. Мой рэплікант вельмі верагодна. Hi, Reza. Hello. Are you busy? Not really. Why? I need to А talk ось і Реза. Були. to me at Mocha Loco. Sure, when? Now? I'm already Пропоную on my зараз way there. зустрітися. Alright, I'll see you in a couple of minutes. Great. See you there. Ось, і як би, калі датычыцца Хлоі, я ўсё Хлоі її называю, яна Зоя, то атрымліваецца іх гісторыя як бы быццам бы аніяк не звязана з Эйприл Райн і з гэтымі пераходамі паміж сусветамі. Калі з Эйприл Райн там яна амаль адразу перасунулася паміж сусветамі і гаварыла пра свае дзіўныя мары, то ў Зоі просто дзівосныя экраны захацяць і падказваюць ёй выратаваць Эйприл Райн. Reza? Hey, one moment. Rio? Yeah, call me when you're all set up. I'm with a friend. Okay, bye. Who was that? Well, hello to you too, Zoe. Hello. So who was that? It's good to know that some things never change. It was just business. I'm curious, that's all. I'm happy you're dating again. It's not a date, it's just... Business, I know. I just don't want you to feel awkward talking about that stuff with me. We're past that. Noted. I'll make sure to tell you about all my romantic adventures, if they ever happen. So, how are you? I'm good. Dad left for Bombay today, so I've got the house to myself. I'm having a few people over tonight. Party? Officially, it's a small get-together. Так, можна паклікаць Реза на вечарыну, альбо можна не клікаць. Меркаванне чата. Што робім з былымі, за якіх мы самі кінулі? Альбо я не ведаю, я не ўпэўнены, чаму яны разышліся. Зоі гаворыць, што яна занадта пачала сур'ёзна ставіцца да гэтых адносінаў, калі, занадта рана да гэтага ставіцца сур'ёзна. Вось, і ў выніку яны разышліся. Вось і ўсё. Вось уся гісторыя, якую я магу распавесці, так што трэба рашэнне. Берем? Кідаем яшчэ раз. Ну, то бок нам патрэбна яго... Для гэтага нам патрэбна яго паклікаць на... Паклічам. Добра, дамовіліся. Клічам яго на вечарыну, а потым яго кідаем яшчэ раз. Дамовіліся. I wish I could, but I have some stuff to take care of, work stuff. I'm really sorry, I wish I... Don't worry about it. It's no big deal. Ён працуе, так што можна было і не клікаць. What's going on with you, Reza? You've been busy. Working on a story? Neck deep, as usual. I've gotten about 5 hours worth of sleep in the last, 72 hours? Sounds like you're onto something big. It could be. I haven't taken it to the hand yet. I haven't even talked to Martin about it. I need more background, more research, but it's looking pretty big. Can you tell me anything about it? Дайте мне момент. Зараз трошки. Там у нас полоска. Давайте я на гэты момент пакуль. Давайте я лево вверх. Ось сюди. Ось, каб не перашкаджала. I'm sorry. Так. Ён кажа, што ён амаль не спаў і займаецца нечым крупным. Чым ён там таким крупным займаецца? Мы не ведаем. Давайте даведаемся. Come on, not even a hint. Ён не жадае распавядаць нічога. Ён журналіст увогуле. I know, I'm being nosy. No, you're just being your inquisitive and curious self. I really don't feel like myself anymore. Are you okay? I am. I should be. I don't have any Аби reason to наркоту не complain. торговал. Мы до этого не My доведаемся. dad's been supportive. I have everything I could possibly need, enough money to go anywhere I want. The thing is, I don't really care about anything anymore. I don't have any goals or ambitions, and I hate feeling like this. It's not me.
But you felt like that for a while, though, haven't you? I mean, it's what you told me when you broke up with. I know, Reza. But I thought it was just a passing phase, and now it's starting to worry me. Is this how I'm going to be feeling for the rest of my life? I feel like I'm letting everyone down. I can't even muster up the enthusiasm or the courage to go down to Cape Town to visit Katrina and David. What does that tell you? That you're just stuck in a rut. That's all. And it's only been a couple of months since you left Cape Town. Зої зараз дзеліцца сваёй праблемай, скажем так. У яе ўсё добра, але пры гэтым у яе не атрымліваецца, скажем так, жыццё не складваецца. Не таму, што ў яе там грошай не хапае, а ў сэнсе таго, што яна быццам бы нічога не жадае. Вось, і адчуваю сябе бескарыснай і чалавекам, які падводзіць усіх навокал, тым, што ні халеры не робіць. Нават з сябрамі размаўляць складана. Sorry about that, Zoe. I'm a bit stressed today. You were saying? Don't worry about it. I know you've got stuff to do. Speaking of that, you said on the phone you wanted to talk. What's up? I need a favor. Ён жадае, каб мы яму чымсьці дапамаглі. Дапамагаем? Альбо... Ён жадае, каб нешта для яго зрабілі. Вырашэнне. Decisions. Давайте, няхай. Sure. I don't have any other plans this afternoon. Great. It's nothing big. I just need you to go downtown and pick something up for me. Пайсці ў цэнтр і нешта падабраць там. Nope. It's not far from the hub. There's a company there called Jiva. Невеличка кампанія, якая называецца Jiva, лабараторыя біятэха, якая кіруецца нейкай жанчынай. Забраць яе нейкую пасылку. Яму гэта вельмі патрэбна. Simply because it's sensitive material. Chang was quite insistent that I can't pick it up in person. I'll send her a message and tell her you're picking it up instead. Is that all right? I mean, you don't mind, do you? Not at all. Хелена Чэнг падабраць у яе гэтую пачку і як мага хутчэй. І потым прыйсці да яго і аддаць яе. Don't worry about it. I'm not doing this for the feed, Reza. I'm doing it for you. Thanks. I really appreciate it. I guess I should get going. Пра яго, ён такі, неяк змяшанае адчуванне ад яго. Whatever it is you're doing. Business, top secret stuff. About that party. Sorry, small get-together tonight. What? If I finish up early, I'll try and stop by. Okay, if you finish early. And if you can enjoy the gossip and the red wine. The way it's going, we're looking at a real girls' night in. I'll keep that in mind. Польня з рознымі канцоўкамі ці гэта ілюзорны выбар? Выбар збольшага ілюзорны, ён не ўплывае глобальна на сюжэт, ён ўплывае на некаторыя фразы, якія будуць кінуты ў пэўных сітуацыях. Просто стаўленне, скажем так. І нам прыйдзецца трошкі на іншыя дыялогі адказваць пазней. Вось такая розніца. А так глобальна яна не. Яна, наколькі памятаю, мае толькі адную канцоўку, яна адзіная кананічная і няма альтэрнатыўных. Вось, глобальны сюжэт пойдзе ўсё роўна па аднаму, ланцугу, так што гэта збольшага кінцо, скажем так. Вось канкрэтна таму, што тут яна як бы і квест, але ў той жа момант тут няма складаных пазлаў, суперскладаных якіх-небудзь. Таму гэта самае. Так. Чамусьці на вербум нельга зайсці з Беларусі толькі з VPN. Вербум? Нагадай, што гэта? Так, давайте да хаты. Я так разумею, у нас больше няма спраў. Ён сказаў падабраць пакет. Зараз. Навошта мне дадому тады ісці, правильно? Давайте пойдем. Там таксі я бачу недалёка. І сяброўка нават краму зачыніла чамусьці. Онлайн-слоўнік. Ідзем. Я не ў той бок пайшоў. Едзем на таксі, прыязджаем да гэтай там карпорацыі, гэтай Jiva кампаніі, лабараторыі біятэха і адвозім пачку куды патрэбна. Усё просто. Так.
Наркоту, магчыма? Што цікава, у таксі няма вадзіцеля, то бок аўтаматычная сістэма. Вітаю, Вернерем. Для тых, хто не быў у пачатку стрыма, зараз яна там расказвае нешта, жанчына. Для тых, хто не быў у пачатку стрыма, сённяшні стрым, ён аналагічны пятнічнаму стрыму, то бок з галасавання, але гульня была абрана выпадкова са спіса таго, што нагаласавалі. Я буду час ад часу такое рабіць, я яшчэ не ўпэўнены, як часта, ці будзе гэта рэгулярна, ці не. Хутчэй не рэгулярна, чым рэгулярна. Таму, ну, я як выпадзе, скажем так. Гэта дазволіць таксама яшчэ трошкі разгрузіць наш спіс, по спіс галасавання, таксама даць верагоднасць, даць больш шансаў гульням, якія знаходзяцца ўнізе спіса, альбо не маюць шмат балаў. Вось, пры гэтым пакідаючы як бы ідэю галасавання, то бок на тое, на што загаласавалі, больш верагоднасць, што у яе мы і пагуляем. Вось, таму стрым у нас сёння паўнавартасны, як пятнічны, у сэнсе, што на 3 гадзінкі. Што я буду далей заўтра стрыміць, я яшчэ ўвогуле не ведаю, я вам не магу на гэта адказаць, але будзем, ну, глядзець. Classy. Так. Real classy. No way. Those things are loaded with nanites. Яна не жадае есці гэтага, ну, таму што там вельмі шмат нанітаў. Ну, як мікрапластыка, толькі нанітаў. Так. Але мяўканне нехта выкінуў са спісу. Так, я сшыцерыў. Жанчына? На Broken Sword першы адправляецца 2500. Дзякуй вялікае. She's not here right now. I don't know anything about a package. You'll have to come back tomorrow. We're closed. Гэта жанчына гаворыць, што чэл, які рэза, сказаў, што Чэнг, якая павінна нас сустрэць тут, ён патэлефануе ёй, і яна абавязкова будзе на месцы. Справа ў тым, што гэтая жанчына гаворыць, што тут нікога няма, сёння яна не працуе, і ўвогуле яны сёння закрытыя, і ідзіце нахрен. Вось прыкол, ну так. Яна кажа, што ўвогуле заўтра, а Рэза сказаў забраць яго як мага хутчэй. Так. Калі яна будзе? When will Ms. Chang be back? I don't... Tomorrow. She'll be here tomorrow. Like I said, we're closed. You're gonna have to leave. Опа. Гэта выглядае як Чэнг. Варыянты. Звярніце ўвагу на экран. Як гэта? Прыцягнуць яе ўвагу, альбо паспрабую проста выбрацца адсюль. Давайте звярнем яе ўвагу на што-небудзь. Thanks for your help. I'll come back tomorrow. By the way, that's beautiful pigmentation. What? Your hair. Beautiful pigmentation. What colour is that? I don't know. Just a standard shade that came with the implant. Listen, It's really nice. Looks very good on you. I've been thinking about going blonde. What do you think? Well, maybe. Listen, I really need to get this done before I'm done, so... And I'm very sorry to keep you, but I really do need that package. I already told you several times. You'll have to come back tomorrow. Maybe Ms. Chang left the package for me somewhere. Could you please have a look? I'm sorry, but I really don't have time to search for a package. Так. Наколькі памятаю, вось наколькі памятаю, ўсё ж такі нейкія варыянты дыялога, яны рэальна да чагосьці прыводзяць. Там альбо вы раней вырашаеце нешта, і вам не патрэбна нейкі сегмент у гульні рабіць, альбо наадварот вы атрымліваеце дадатковыя сегменты. Нешта такое. Па-моему, ўсё ж такі была розніца нейкая. Зараз, калі гаворка пра гэта зайшла, і такі, у мяне ж такое было. Не моцна, канцоўка ўсё роўна адна глобальна, і мы да яе дабярэмся, гульня нас будзе падштурхоўвацца. Нельга запародзіць гэтую гульню, скажем так. У сэнсе, што мы прыйдзем да вельмі ранняга геймовера, які не выкліканы сцэны, якую нельга абысці, скажем так. Так, давайте-ка...
Ну, або варыянта, каб рознымі варыянтамі яе заставіць пашукаць гэтую пачку, I якая hate to be патрэбна. a bother, but you see, it's my boss. She'll kill me if I don't get that package. There's really nothing I can. I know, you're busy. But if you could just take a quick peek in that room, maybe she's left it in there. Oh, fine, I'll take a quick look. But if it's not in there, you will have to leave. We really are closed. Thank you so much. Угу. Що він там робить? Just your basic console. Оп, консолечка. Shit. Kano, get your ass in here. We've got Оп. trouble. Опс. Kano? Бойка почалася. Я не пам'ятаю, що тут була бойка. Я мог її зачинити, у принципі, просто у тим місце. Ау. Бойку, яку ніхто не чекав. Ау. Болюча? Ау. Нас перемогли. Упс. Гейм-овер. По-моему, її можна було просто зачинити там покою. Не обов'язково з її було битися. А прошу незаховану гульню. Ага, це тут GTA сцена вся. Добре. Розмовляємо з її. Я повторю те ж саме. Так. Калі... Я зроблю літерально все те ж саме, тільки поспробую зачинити двір. What? Your head. It's really well, and I'm very. Maybe I'm sorry. Так. Будь ласка. Thank. Оп. Упс. І воно само зачинилося. Що воно там робило? Оп. Я чую сигналізацію. Ідеальна ідея, так? Вельми безпечно. На. А ви що тут робите? Упс. Так, а чим можна яшчэ? Яна паказвае наверх. Наверх. I should be able to climb up there. Ну, калі ты можаш залезці, залезь. Там замок хутчэй за ўсё ёсць. Невядома, што мы там кранаем. Ну ладно, лезем вниз. Не туды. У іншы бок. Thank God. The gas was starting to leak through. Another few minutes. What just happened? Who are those people? This is neither the place nor the time for explanations. We need to leave now. Окей, вельмі цікаво. Реза, во што ты нас уцягнула? Я і былы займаўся нейкай хернёй. Калі што там жанчына тая засталася? Blocked all access to this floor. I'll need to find a workaround. She won't get out on her own. I've reactivated the manual override. Try the call button for the elevator. It should work now. Правильно працаваць. Прыводзіце сюды. Quickly, get into the elevator. We can't stay here any longer. Поехали. I probably owe you my thanks for saving my life. I wasn't really thinking.
Look at me, I'm shaking. That's just the adrenaline. It's perfectly normal. Not for me. It's not every day that someone tries to kill me. They weren't trying to kill you. They were trying to kill me. Now, who are you? And what were you doing in my laboratory? I'm Zoe Castillo. Are you Helena Chang? That's not... Castillo. I see. Yes. Yes, I'm Helena Chang. How do you know my name? I came by to А pick коли up a наведе package for a friend наше of mine, прозвище? Jericho. Jericho? I told him I wouldn't give the package to anyone but him. He couldn't make it. Didn't he tell you? I never got that message. Мгм. Maybe it was intercepted. That would explain a lot. Look, I don't like this. Глядзіце, яе былы Рэза працуе пад... Ён журналіст, я так разумею. Ён працуе пад нікнеймам Ерихон. Вось. Ён павінен быў даслаць паведамленне гэтай Чэнг, прафесару Чэнг, альбо як яна, каб яна... Яна абяцала, Чэнг абяцала перадаць пашку толькі Ерихону напрямую. Але Рэза заняты нешта і сказаў, каб паспытаў Зоі, каб Зоі забрала яе. Пры гэтым ён сказаў, што ён дашле паведамленне гэтай прафесаршы, аднак гэтае паведамленне так і не дайшло да яе. У выніку атрымліваецца, што яна яшчэ лічыць, вось гэтая Чэнг, яна палічыла, што нехта перахапіў паведамленне, гэта шмат чаго бы патлумачыла. А потом да яе прыехала група людзей, якая спрабавала яе забіць. I wouldn't know. But I need to leave right now. Here, take this. Please deliver it to Jericho as soon as possible. Ось яна, пачка. What is it? Information. He'll know what to do with it. Інфармацыя. Што за інфармацыя? А, вось, наконт прозвішча. Why did you react to my name earlier? Do you know my father, Gabriel? Your father? No, I knew a Castillo once. A long time ago. I'm sorry. But I don't have time for chit-chat. I have to leave. Wait, I need to ask you... Please deliver the package to Jericho right away. And thanks again for your help. I shall not forget it. Zoe Castillo. Hey! Hey, wait! Адразу з'ехала. Ну, добра тады, у нас варыянт толькі... Reza has some serious explaining. І едзем да хаты Рэза і пытаем у яго, што за халера, і паказваем яму пачку гэтую. Карыстались пачкаматамі, блін. Такая зручная рэч. А то, бачыце, перадаць у рукі, там, вось гэта ўсё. Так, дома ўжо Рэзы знайшлі, таму гэта не праблема для нас. Угу. Шматпавярховік. Двухпавярховік. Колькі? Апартамент нумар 8. Я ў іншай буду грукацца. Собака нейкі. Там цішыня. Я да ўсіх дадзяўбуся. Хто там у нас жыве? Нумар 3. Усе на працы? Ну, выглядае, што так. Ніхто не адчыняе. Так. 6 і 5. Зноў жа ўсё зачынена. О! Кіся. У Рэзы няма кота. І хата адчынена. Кота не бачна. Reza? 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 He never leaves the apartment unlocked. This is weird. Oh! My Опа. God! Are you okay?
She's cold. И она холодная, махчем мертвая. Oh no, not again. What the hell is going on? Find April. Save April. Опа. Those are eye commandos. Downstairs. Так, командосы. Reza usually sticks to notepads in his mobile. when Так, he's командосы. Куда я могу Console's сховаться mostly куда-нибудь? for research and fun. Причем не самая удалая идея. Так, яны уже добрались сюда, до покою. Ай, я не поспел сховаться. Listen, Окей. Я не памятаю, але мне падаецца, можна было схавацца ад іх. Я могу помыляться. State your name and CID number for the record. What is this place? Who are you? State your name and CID number for the record. Так, пагадзіцца, каб яны, ну, супрацоўнічаць з імі, альбо адмовіцца. Так, трэба адваката I паклікаць. want a lawyer. Name and CID number now. I was scanned when I was brought in. You know who I am. You're being held under the Syndicate Anti-Corporate Activities Statute in connection with murder and possession of contraband software. Кантрабандныя прылады плюс яшчэ і забойства. Это тое, што вешаюць на нас. Or face the consequences. You guys shot me. Isn't that a violation of my rights as a citizen? As of this moment, Miss Castillo, you have no rights. What were you doing in Mr. Tamiz's apartment? Што мы там рабілі? Слушаць. I just came by to say hello and noticed that the door was open. I walked in, saw the body. Next thing I know, the cops booed me. So where did you get the data cube? Адкуль мы атрымалі датакуб? I will remind you that your freedom is in the balance, Miss Castillo. We have Што за enough to датакуб? convict you on several counts. You could be facing up to 30 years in a corporate prison. 30 гадоў карпаратыўнай турме нам абяцаюць. I'm cooperating here. I honestly don't know anything about a data cube. A data cube was found in your possession, containing highly sensitive information. На датакубе вельмі важная інфармацыя, сакрэтная. I don't... Look, I was carrying a package. Someone gave it to me. I was supposed to deliver it to Reza, but he didn't know about it. I don't understand what... Who was the package from? Ад каго Woman who works at была a company пачка? downtown. І яна сказала ўсё, Her name ну, was Зоя, у сэнсе. Chang, I think. Helena Chang. How did Chang get in touch with you? What? If your friend Mr. Tamiz knew nothing about this, how did Chang contact you? Look. Okay, so I was helping Reza out. He asked me to pick up the package for him, but he didn't know what was in it. He never saw it. Whatever was inside, the only person responsible is Helena Chang. You should be interrogating her. All Reza did was talk to the woman. He's working on a story, and she's a source. What kind of story? О, блін, зараз вона видасть резу повністю. Так. Ну, тут два варіанти, тільки... Ну, давайте. Please, you have to believe me. I don't know what's Там все going равно on. без разницы, что мы скажем в этом выпадку. Ну, я так думаю, в Оуле, на вот в реальности. Yes, you were. We know that you'd nothing to do with the murder, but that doesn't clear you from the charges. You're to remain in Casablanca for the time being. If Нам Mr. нельзя Tamiz выходить из attempts to Касабланки. contact you, Нам повинно you быть call us оставаться в городе. immediately. Now, tell us again. Так, давайте-ка я загуглю. Касабланка где находится? Касабланка. Так. Ставим английскую. Касабланка. Город у Марокко. Ага. Окей. А можна, будь ласка, на мапі, каб я ще зорієнтувався? Так. На мапі Африці. А, я недалеко від Іспанії. Ось. Північна частка Африки. Добре. Добре, From добре. the top, what did Mr. Tamiz ask you to do for him?
Ну, я так разумею, яна ўсё раскажа. І вось яе адпусцілі. Hi, this is Reza. I'm either... І ён не адказвае на тэлефон. Either way, let me know what's up, and I'll call you right back. Thanks. Hi. It's me. Your mobile's probably been switched off for obvious reasons, but if you do get this message... Reza, please come home. I'm sure things can be sorted out if you just come home. I'm really worried. Call me, okay? Bye. Or send me a message, just something, anything. Bye. Come on, Dad, please pick up, please pick... Hello, Zoe. Dad? I'm sorry, but I'm currently away from my phone. Leave me a message and I'll call you back as soon as I can. Shit. Ні халери ніяких адказаў. Ні ад таты, ні ад Рэзы. Нагадваю, яна там вечарыну збіралася закаціць тут. Zoe, there's a message. Hey, Zoe, this is sort of awkward. Bonkers, I don't have time to... But remember the time we hopped the vac tracks to Europolis without telling anyone, and you got completely shit-faced? What? I had to carry you to that sleazy hotel down on Jarl Street, and you spent half the night throwing up. The next morning you bought me that antique lighter, remember? Zoe, this is Reza. Рэза змяніў трошкі ў лес у яе вонкерса, вось гэтага малпачку, каб перадаць ёй паведамленне. Вось, і ён спецыяльна распавёў гісторыю, якую ведае па тыпу толькі яна і ён. To make him play a pre-recorded message in case something happened to me. I don't want you to worry. All this means is that I haven't checked in with him for 24 hours. I'm probably okay. However, in case something has happened, I need you to do me a favor. I keep an updated copy of my notebook in my apartment at all times. It contains everything about the story I'm currently working on. I wire over my notes and research twice a day. I need you to get that notebook now and take it somewhere safe. If I'm in trouble, get the information inside to my editor. You'll need to decrypt it first, so talk to you-know-who. She can take care of that, I'm sure. To find the notebook, I keep it somewhere safe. Go to my apartment and tell Lucia what I told you the day you left for Cape Town. She will find the notebook for you. I'll be here when you come back. Jesus, Reza. Please be okay. Like I said earlier, I'm probably okay. Maybe I just forgot to check in. Maybe Wonkers has malfunctioned. Maybe I just had to leave. Quickly. But get the notebook, just in case. Што гаворыце ёй зараз яе малпачка? Карацей, ён трошкі змяніў яе вонкерса гэтага малпачку. Такім чынам, што яму патрэбна чэкініцца кожны там дзень, альбо калі ён там сказаў, рэгулярна, каб гэтае паведамленне пачало праігрывацца для Зоі. Справа ў тым, што ён не зачэкініўся у гэты раз. І малпачка пачала распавядаць Зоі вось гэтую гісторыю. А што паспытаў Рэза зрабіць? Прыйсці дадому да яго і пагаварыць з яго малпачкай гэтай паведамлення, ёй сказаць спецыяльная там, скажем так, кодавую фразу, тую фразу, якую ведае толькі Зоі, вось, на выпадак, калі гэта трапіць у чыі-небудзь яшчэ рукі. Вось, і гэта разлочыць малпачку, скажем так, і яна знойдзе нейкі ноутбук, які ёсць толькі, яго дзесьці схавана спецыяльна з усімі матэрыяламі, над якімі ён працуе. Вось, і ён паспытаў, каб яна забрала гэты ноутбук. Я не ведаю, можа не ноутбук, можа гэта нататнік літаральна, але я так разумею, будучыня, хутчэй за ўсё гэта не папяровы нататнік. Вось. Так што, ў прынцыпе, у Зоі ёсць толькі адно, з чым зараз заняцца, гэта пайсці зноў пайсці ў пакой Рэзы. Зараз давайте з вонкерсам яшчэ прыгнаўляем. Наконт паведамлення Рэзы. Was that the only message from Reza you had for me? What message, Zoe? The message you played earlier. The one from Reza.
Don't you remember? Вонкерс увогуле не пам'ятає про таке повідомлення. That's weird. There's nothing on my schedule today, right? Таке відчування, што Реза можа напаскудзіць яшчэ раз. Магчыма. I won't be going to the gym today. Я не ўпэўнены, што ён спецыяльна гэта зрабіў, але яе вельмі небяспечныя былы. Я так скажу. Знайшла сабе хлопца. I'm sorry I haven't had time to play with you lately. I've had so much on my mind. It's okay. I can wait until you have less on your mind. I like having you home again. I missed you when you were gone. You mean when I was in Cape Town? You missed me? Every day. I used to sit in the window and watch for you all day and all night. You're breaking my heart, Wonkers. We need to find you a friend. But you're my friend, Zoe. You're the only friend I need. I'll talk to you later, Wonkers. Okay, Zoe. I'll be here. Так, є ж тут телевізор є ще є. Що там на телевізорі? Central, screen on. Оп. I had to bug Dad a million times before I got this in-window system. He thinks I spend way too much time in front of the screen. He's not wrong. Давайте добре Central, виключити. screen off. Так. Добре, вертаємося у покої, знову до Рези йдемо. Все, гэта з таго, што мы ў папярэдняй частцы цягалі сабой цацку малпу. Магчыма, гэта і унутраны жарт. Я не ведаю. Просто там з той малпачкай было даволі дзіўнае ўзаемадзеянне, я скажу. Так, апдейт. Яна ж з-за таго, што яна правяла у умыснай там турме у карпорацыі вечара, у выніку яна вечарына не здарылася. Ось, паведамленне ад таты, ён спадзяецца, што у нас все добра. Ну, нічога такога, ўсё добра. Хутка патэлефануе, калі будзе час. Так, добра, на выхад. Яшчэ да сяброўкі можам зайсці, якая там крамай кіруе. Я яе імя, на жаль, не запомніў. God, you're here, Liv. I don't know what to do. Reza's disappeared and the eye's looking for him. I need you to slow down, sweetie. Where have you been? I came over last night, but you weren't home. No one had heard from you, and your mobile was off the wire. Completely. That's because I was arrested. What? There was a dead woman in Reza's apartment and... Мёртвая жанчына ў пакоях Рэзы з прычэпленай херовінай. Туды вывалілася вока, якія, спецатрад нейкі. Яна пры гэтым, уцягнула ў нейкі датакуб. Take a deep breath and start from the top. Okay. I met Reza at the coffee shop yesterday and he asked me to pick up a package. Зараз яна ўсё распавядзе па новай для яе. Дзякую яму хоць кароткую версію, карацей. I spent half the night in there. Over and over again, the same questions about Reza, Jiva, the package. They didn't let me go until early this morning. Wow. Zoe, that's so scary. I can't imagine what it was За like падпіску for you. не ўзялі. І халера ведае, як гэтае вока працуе, таму што я так разумею, гэта не паліцыя, гэта карпаратыўная нейкая херня I ўнутраная. didn't open it, but they told me it contained a data cube with sensitive information of some sort. It had to be pretty sensitive for the eye to raid Reza's place. I wonder what it was. This sounds really serious, Zoe. Whatever it was, I don't believe Reza had anything to do with the dead woman. He wouldn't hurt a fly. It must be that story he's working on. Maybe he pissed off the wrong people. Maybe he uncovered something really bad, and now I'm involved too. You'll be okay, sweetie. They let you go. Hey, what was the name of that company again? I'll rustle up some contacts, do a bit of digging, see if anyone's got the lowdown. Jiva. And the woman's name was Helena Chang. I'll send out some feelers on the old network, see what I can come up with. Я сяброўка паспрабуе адшукаць нешта па інфармацыі наконт гэтай кампаніі, гэтай Хелены Чанг. I'm sure Reza's fine. He's been in trouble before. He knows his way around those syndicate goons. I don't know about that.
I got a message from him through Wonkers. It was automatically triggered because he didn't check in for 24 hours. The message told me how to find his notebook in his flat. That might give me some idea what's happened to him. Sure you want to go back there, sweetie? You don't mess with the eye. Those battle suits aren't Halloween costumes. Besides, his flat's probably been sealed by now. Rez is in trouble and he needs my help. There must be something you can do. If you're absolutely sure? Yeah. Є сяброўка просто мега-хакер, яна можа... Яна кажа, што хутчэй за ўсё, ёй не атрымаецца трапіць унутр кватэры Рэзы, бо яна будзе апячатана. Пры гэтым апячатана неяк, нейкай халерай. Вось, не ведаю чым. Вось, і яе сяброўка тэарэтычна можа зарабіць штуку, якая дасць ёй, здыміць гэтую пячатку і дасць магчымасць для нас трапіць унутр. Толькі Зоя літаральна напрашваецца, ведаеце, вось яна была ў пачатку, яна літаральна яшчэ пачатак гульні, але яна такая, я не ведаю, што рабіць са сваім жыццём, мне сумненька, дзяўчынку на адрэналіновую іглу трапляе. Такая, я ўварвуся, у запечатаную кватэру. Don't worry, I'll mask the hack. Anyone checks your mobile, all they'll find are some new avatar masks. What do you want? Fluffy bunny rabbits or cuddly koala bears? Surprise me. Okay, but first, let me tell you how this hack works. The firewall's got these symbols that are difficult to automatically decipher. Don't ask me why, it's a mystery. All you have to do is match the symbols at the bottom of the screen with the exact там міні-гульня у нас, карацей, будзе, я йому зараз навіть тлумачити яе. by one. Match all the symbols and the code breaker does the rest. But there's a time limit. Stay connected for too long and the code breaker disconnects. That way, you avoid triggering alarms. You can usually reconnect again after a few seconds. So it's almost like a game? Sweetie, it's definitely not a game. There are real people safeguarding the wire, and most of them aren't particularly friendly. You don't need to tell me that. I've learned the hard way. Okay, I'll update your mobile now. Oh, and I'm also giving you that software cloak we spoke about yesterday. You'll be invisible to everyone, even me. Great. That might come in handy. Зараз проапдейтить наш мобільник, а одразу і хакерською прилатай, яку яно сховає на мобільнику. І так само яшчэ зробіць нас небачнымі ў сеціве. Сецева, увогуле, там цэлая трагедыя здарылася нейкі цягнік зайшоў з рэек толькі з-за таго, што я на некалькі секунд адключыўся ад мясцовага інтэрнэта. Вось, так што тут гэта суперважная рэч, і яна звычайна ніколі не лагае, не бывае такого, што разрываецца сувязь. Вось, але зараз, вось як у навінах гаварылася, што пачатку пачынаюць з'яўляцца нейкая, праблема, там нейкая, яны называюць гэта статыкай. Ой, статыка выклікае тое, што проста адрываецца ад сувязі ўсё. Перабоі ў сеціве. Так, добра, ідзем. Traditional. I love this part of the city. It's so culturally diverse. Ну што ж, бярэм. Вось гэтая халера, якая апячатвае дзверы. The eyes put a clamp on Reza's door. They don't fool around, do they? Ага, добра. Зараз нас научаць, як узаемадзейнічаць. Колькі ўжо часу гульні прайшло, а нам столькі зараз... Толькі зараз нас паспрабуюць навучыць, як узаемадзейнічаць з прадметамі, якія ёсць у нашым інвентары. Так. Выпадаючыя сімвалы ёсць. Вось такі ёсць. І вось гэты смайлік дзіўны. Ёсць. Not too bad for a first attempt. Крымінальніца, так. Так, полностью перегарнули весь покой. Zoe!
Опанькі. Бам. Добра. Ахоўную дрону ёсць. Security spider. I hate spiders. It's got some sort of logo on it. A golden lion's head. Так. Це ўсё, калі я спрабую падысці, мяне таксама дзёўбне. Так. Лепей не падыходзіць. Давайте пойдем до сяброўкі. Можа, у яе ёсць нешта супраць гэтага. А, можна асцярожненька. Так, ажыла гэтая херня. І нас вырубіла. Блин. Я ж схаваўся за сцяною. Карацей, можна красться яшчэ ў гульне, і ніхто не нас не заўважыць. Мы як у Скайрыме, карацей, трошки прысядзем, ось крышачку, і мы раптоўна небачна становімся. Lucius completely busted. Так, я так разумею, мне патрэбна не наступіць ні на ніякае смецце. Магчыма. Магчыма, не. Вядро нам патрэбна. Так, яно дапаможа. It's got some sort of logo on it. A golden lion's head. Я магу нешта у душы забраць? No. Не, не жадаеш в туалет? Окей. А што, калі мы заберемся ўнутр? Я не ведаю, навошта я гэта раблю, не пытайце. Оп, музычка. Оп. Пайшоў. Зайшоў унутр. Падабаецца музычка? Ну, мы просто майстар по забойству роботаў. Так, зараз з малпачкай можам размаўляць. Так. Мы забрали яе гэта самае ядро нейкае, так? Я так разумею, мы тэхнічна можам гэта ўставіць усё ўнутр нашага... Можам уставіць у нашу малпачку і такім чынам атрымаць доступ. Reza likes it dark in here. I've spent a lot of nights in that bed. It's very I'm not particularly tired. Окей. Позбавлюся ад дрона. Я спадзяюся, гэта так спрацуе, бо я не ўпэўнены. Але тэарэтычна мы можам дастаць мазгі нашага роботіка гэтага і малпачкі, уставіць іншыя, а потым вернуць назад усё. Наконт пераклад дыска Elysium. На гэтым тыдні хутчэй за ўсё будзе новая версія, але значнай рэдактуры там не будзе. Гэта будзе больш цікава для тых, у каго каму не вельмі не хапала рэжыму дыслектыка, плюс яшчэ мелкія хібы будуць выпраўлены. Хутчэй за ўсё гэта адзін з апошніх разоў, я спадзяюся, калі я перапакоўваю шрыфты, далей я буду займацца толькі ўжо пошукам тэкста і, ну, скажем так, працаваць канкрэтна над дрэвам дыялогаў і выпраўляць ужо хібы самого тэкста. Вось, можа быць, яшчэ будуць такія аднаўленні выходзіць, у якіх я выпраўляю нешта пэўнае, ну, скажем так, нейкую тэхнічную больш праблему. Але пакуль на гэта я на паузу пастаўлю, бо, ну, скажем так, пошук сярод асетаў займае пэўны час, і я хутчэй за ўсё на ім поўнасцю сканцэнтруюся, таму што ёсць пэўныя праблемы, якія ніяк не вырашыць, акрамя як перабраць усю гульню. І пажадана рукамі і сабе зразумець, што дзе ляжыць. Вось.
Так што гэта займае пэўны час. На жаль, гэта не той, каб у мяне шмат гучных апдэйтаў будзе ў бліжэйшы час, бо літаральна буду займацца халерай, якая, ну, можа прынесці нейкі результат, можа не прынесці. Так. Lucia's brain and power source, both completely busted. Ага. Слухайте, так яна полностью знішчаная, і мне патрэбна да сяброўкі прынесці. Так, а я магу... Можна, калі ласка, не выйти з менюшкі гэтай? Ось, прыбраў. Нам патрэбна для сяброўкі, да сяброўкі зайсці. Бо там полностью знішчана гэтыя запчасткі, іх трэба адрамантаваць, а хто нам яшчэ адрамантаваць іх можа, акрамя гэтай сяброўкі? Я думаю, яны працуюць, але не. Liv? What's up, sweetie? Nothing much. I just stopped by to say hello. I'll see you Ага. later, okay? Okay. Не, яна не дапаможа. А, даць прадмет. Вось. Вось так? Hey, Liv. I need some help. Sure. What? The spider fried Reza's Watilla, and I need to get it running again to find his notebook. I've removed some parts from it, and I think they're broken. I'll take a look. Gimme. Okay, so I can't fix either of these. They're totally fried. Do you have any replacement parts? I have a power source here somewhere. Hold on. Так, пачакайце, калі мазгі сплавіла в гэтай малпачке, як... Што мы можам зрабіць з гэтым? That should work just fine. But I don't have a processing crystal in stock, I'm afraid. If you can't fix this one, then what about Lucia's memories? The data's continuously backed up to a separate crystal. You can use any Watilla brain you want. How about the Watillas you sell here? Don't they have brains? They're shells, refurbished. I'm waiting for an order from Waticorp, but it's not due until next week. I'm sorry. Okay. Яе вацілы не падыдуць, таму прыйдзецца ўзяць нашага, адключыць часова, забраць. Карцей, унутры малпачкі ёсць месца, дзе захоўваюцца на ўсялякі выпадак успаміны, то бок яны не ў адным месцы захоўваюцца. І на замену нам патрэбна хоць нейкая працуючая частка. Бярэм, дастаем мазгі з нашага вацілы, кладзем у тую малпачку. І яшчэ на замену яна дала нам там батарэйку, якая ўнутры ўстаўляецца. Вось, у прынцыпе, мы можам паглядзець, часова пакарыстацца, а потым мазгі вярнуць нашай малпачкі назад. Welcome home, Zoe. Вітаю. Ви бачили, зараз твої мозги достану. Hey, Wonkers, I need you to switch yourself off for me. Why? Because I just need you to go to sleep for a bit. All right, Zoe. Promise to wake me up later? I promise. Nighty-night. Оп, отключився. Sorry. I'll put you back together once this is all over. I just need to twist the neck like... Йому потрібно звернути шею. Начмурить. That's it. Так. Processing crystal. Кристалік ёсть. Ідемо назад у дом Рези. Герої 3 Армагеддон за комплекс отравляється 1000. Дякую, велике. З пятнічнымі стрымамі ўсё застаецца так, як ёсць. Наконт таго, што зменіцца расклад стрымоў, пакуль невядома, калі дакладна, даты ў мяне няма, але прыкладна мне, скажем так, арыентавацца можна прыкладна на сярэдзіну гэтага месяца. То бок прыкладна можа праз пару тыдняў. Гэта складана зараз сказаць, бо ў мяне ў самого няма дакладнай інфармацыі, але перанос стрымоў адбудзецца прыкладна ў той час. Які дзень пакуль не магу сам назваць, бо сам не ведаю. Але як будзе вядома, я паспрабую вам паведаміць, як толькі сам даведаюсь. Спадзяюся, што мне не скажуць у самы апошні момант. Ось, хаця бы там за некалькі дзён папярэдзіць. У выніку, як толькі будзе перанос, стрымы перанесуцца на раніцу,
Хутчэй за ўсё 10 каля 10 па Польшчы. Магчыма, ну, у Беларусі гэта будзе 12 гадзіна. То бок, як толькі гэта здарыцца, стрымы будуць перанесены поўнасцю на гэты час, бо ў мяне не атрымаецца гэта замяшаць. Вось. І калі пазней, ну, там ужо паглядзім, як ўсё будзе ўсталёўвацца, можа быць, некаторыя стрымы я ўсё ж такі змагу вярнуць увечар, напрыклад, там, не ведаю, можа пятнічны стрым. Вось, паглядзім. Гэта залежыць не ад мяне, гэта праца, і праца будзе ўвечары. Можа быць, у мяне атрымаецца неяк, ну, калі ўжо пройдзе час, можа, там, месяц-два, і я змагу нешта вярнуць назад, па-іншаму неяк пабудаваць расклад. Але, зноў жа, гэта ўсё залежыць не ад мяне. Так, гэтая малпачка, я са спаленымі мазгамі. Бярэм туды, уставляем электрычнасць ёй. Так, і зараз мазгі паставім ёй на месца. Мазгі нашай малпачкі. На жаль, гэта, скажем так, не зусім мазгі, гэта не тое месца, дзе запамінаюцца інфармацыя, а там тое, што апрацоўвае інфармацыю. Таму яна запусціцца, але будзем мець веды канкрэтна вось гэтай малпачкі. About you. I had many dreams. I dreamed that you took my mind away. You're okay now, Lucia. I am? Oh, that's good. Where's Reza? He'll be back soon, I'm sure. Good. I miss Reza. Добре. Давайте порозмовляємо з ёй. Please, please let this work. I'll be here when you come back. Ну що, фраза спрацювала? Password, Zoe? I guess you received the message. Don't worry, Reza's probably okay, but he needs you to do him a favor. He keeps a notepad in his safe. It contains information about the stories he's currently working on. It's encrypted, but Olivia should be able to decrypt it. Ask her to hold on to it, and don't let it fall into the wrong hands. If something bad has happened to him, the reason why is most likely in that notepad somewhere. In that case, make sure the truth gets out. Follow me, Zoe. I'll open a safe for you. Карацей, што зрабіў Рэза? У яго ёсць нататнічак, я так разумею, ну, там зашифраваная інфармацыя ўся на тым праектам, над якімі ён працуе. Вось оно. І ён жадае, каб Рэза зрабіў так, каб калі з ім нешта здарыцца, нехта мог забраць гэты нататнічак, калі дакладна Зоі, і аддала сваёй знаёмай хакершы, і яна якраз такі разабралася, што на гэтым нататніку, таму што ён зашифраваны ўсё. Ось, але хутчэй за ўсё ён пакінуў таксама і для нашай хакершы нейк трохі спосабы, як узламаць гэта. Нешта мы здрамаліся ў Касабланцы, думаў, што адразу збяжым. Не, Касабланка даволі вялікі сегмент. Даволі доўгі. Я нават калі гуляў, я не ведаў пра іншыя сусветы, і я вельмі здзівіўся, што мы ўвогуле, скажем так, падарожнічаем па сусвету. Опа. Hey, what are you doing here? Who are you? Don't. Што цікава, яны прыйшлі сюды, але ім не патрэбна былі ні нататкі, ні сама Зоі, іх проста выклікалі назад. Так, забіраем мозгі з Люцыі. Ну, гэтай малпачкі. Maybe. Yes, I'm sure you will. Good. Оп, таму што нефіг пакідаць сляды нашай працы. This belongs to Wonkers. І заберем нататнічак. Гэта матрыца, вельмі верагодна. Вельмі верагодна. Што я магу за ім? Добра. Што за яны? На вуліцы іх не бачна. Што цікава, увесь гэты час суседзі проста сядзяць па сваіх хатах там, альбо, не ведаю, нешта суседзяў не шмат тут у яго. А вось і котка.
Didn't I see that same cat yesterday? Ужо бачылі. Памятаеце, як была першая частка? Яна адразу была пра фэнтэзі такое. Тэхналогіі і фэнтэзі, і ў асноўным фэнтэзі. Гэтая частка ўвогуле, мы зараз з магіі, некай магіі, там нічога такога дзіўнага, ўсё тэхналогіі, ўсё тут загавары карпорацыі, нешта. Якім бокам сюды аркада? Уявіце сабе маё ўражанне, калі я гуляў гэтую гульню, і такі, Касабланка, цікава, дзіўныя сусвет такія, фантастычныя. Вось. Нейкія загавары карпорацыі, ўсё у гэты бок ідзе. А потым бац, і іншы сусвет, магія, ўсё гэта, я ахрэнеў. Hey, Zoe, what's up? You look a little pale. You're not going to believe this. I was attacked. Again. What? Sweetie, are you okay? Yeah, just a bit shaken. Was it the eye? No. I was in Rez's apartment, looking for his notebook when these two girls showed up. They looked like they were twins. I really thought they were going to kill me. One of them slammed me up against the wall, knocked the breath out of me, and then they left. Both of them, without saying a word. Я атрымалі нейкае паведамленне і сышлі. Я шчыра не памятаю гэтых дзяўчынак. Я трошкі іх памятаю, калі іх пабачыў, але не памятаю, з кім яны звязаны нават. I dropped it on the floor. They must not have noticed it. I think I got really lucky. Then I came straight here. I need your help with the notes. And the notepad, do you still have it? Give it to me, sweetie, and I'll see what I can do. Так, добра. Нататнічак. Трымай, кай ласка. Here's Rez's notepad. Okay. Just a sec, and I'll let you know what we're dealing with. Там, дзе снег, так, это будзе другі свет. Снежная лакацыя, гэта у Аркадыі. I need time to decrypt this thing. It's got some heavy locks on it. Але мы вельмі не хутка туды трапім. Final entry. For some reason, that's only got basic encryption, which Reza knows I'd be able to quickly crack. Of course, he wants us to read it. It says Venice Newport, the Венеция, Ньюпорт. Charlie. The Fringe, Чарлі. Newport. That's in North America. Гэта там, дзе была Эйприл Райан. I wonder what the Fringe is. Maybe he's meeting this Charlie guy at a restaurant. Чарлі, калі вы памятаеце, гэта таксама хлопец, знаёмы Эйприл Райан. Let the hand that bites handle it. I can't do that. This is Reza we're talking about. He's in trouble. I can't just sit here and wait for him to come back. What if he needs my help? You're right. I mean, he's my friend too, and I want to help him. I just don't know if going to Newport is the way to do that. What else can I do? It's the only clue I have. Venice, Newport, the Fringe. That's probably where Reza's gone. To see this Charlie person. Я сказал наконт таго, што мы Касабланку пакінем не хутка. Я памыліўся, мы сусвет гэты пакінем не хутка, наколькі я памятаю. Are you sure? My regulars know how to get in touch. I'll call you as soon as I got something. Great. Thanks, Liv. You're the best. Take care, okay, sweetie? Потому что мне падаецца, мы зараз літаральна ў Ньюпорт адпраўляемся. I'll need to go home and get my backpack before I leave for Newport. Збіраем нашы рэчы і накіроўваемся ў Ньюпорт. Нагадваю, тата ўехаў на 2 тыдні. Літаральна 2 дні прайшло. Наша Зоі Кастильо уже знайшла сабе праблемаў. І з'язджае ў іншы горад. На іншы кантынент. Так, давайте вернем ему эти самые мозги назад. А то что он тут разлегся. Oh, hello, Zoe. Hey, you're as good as new. How do you feel? I feel the same as always. Why? No reason. It's good to have you back. Thank you, Zoe. Добре, давайте, може, порозмовляємо з ним, може, я нечто скажу.
Повідомлення він ніхто не пам'ятає. You sure you don't remember the message you gave me? The one about Reza's notebook? No, Zoe. I don't remember any message. I'm sorry. Strange. See you later. All right. Добре. Так. Де там наш? Заплечничок десь був. Я ж його бачив. А, я в нейтральному шафі ось. Тобі хлопця я накинула, а Великий здимок з їм над ложком не зняла. Так, у їх доволі дивні відносини. Вітаю, Білаш. Я вже Кроу. Тільки чому він такий білий? I smell the enemy. They are close. А ось і April Ryan. Ane, you divert their attention when they get close enough. Bryn, stay behind Chuan. I can handle. I don't care if you wield your sword like an Egainon blade dancer. We're not at home. We don't have the advantage. Follow my lead, Bryn. Your blade will taste blood today. Worry not. Let the smoke clear before you attack. The toxins lose their effect quickly, but you should still not breathe them. Got it. Chuan, what do they smell like, the enemy? Hush. Hold on. What is it? Frozen water. I haven't seen this before. You'll tire of it soon enough, Bayal. It's almost like walking on clouds. Would you believe that some Eastlanders strap metal bars to their feet to make them glide on the ice? It looks ridiculous. Did you hear something? Оп. Go back to the hell you came. April Ryan себе як дома відчуває. Уже. Шчыра не вельмі упэўнены, навошта гэта гульні былі бойкі. Усё яшчэ. Так, з нашым ворагам разабраліся. Астатнія дадуць рады, не? Я не упэўнены зараз канфлікт, я трошки памятаю гісторыю. І вось уявіце вось гэты момант, так? Мы тут зноў жа, маё меркаванне аб гульне было поўнасцю, я не ведаў ні халеры, мне просто трапіла дыск, па-моему, трапіў альбо нешта такое. І тут я такі у сусвеце, ну, такім просто тэхналагічным сусвеце, я раптоўна апынаюся вось тут. А ззаді яны з поўдня, наколькі памятаю. That's not the way to stop them, Bryn. We need a better plan. Our sources in the city may have information. I hope so, but we need to focus on getting the supplies and bringing them back to the swamplands. Everything else is secondary. They are all depending on us. If another moon passes, the children will be at risk. If they should fall ill... Naane is right. We go back as soon as we have what we came for. And we do not engage the enemy within scouting distance of the city. We'll be cautious, Chuan. Now we continue, another few days due south, and we'll see her. Mercuria. I can't wait to see the city. If it's anything like you've described, April, it must be amazing. It's been a long time. Things change. Come on, let's move out. April Ryan накіроўваецца зараз да Меркуріі, якая была ў першай частцы, вось гэты велізарны горад. Вось, але яна там даўно не была. Яна зараз дапамагае нейкай групоўцы, каб
Здабыць ежу? Я не ўпэўнены. Я шчыра вось гэты момант не памятаю. Я памятаю, што тут, ну, прыкладна палітычную сітуацыю я памятаю, але зноў жа ведаючы ўжо, калі мы, дзякуючы таму, што мы прайшлі першую частку, некаторыя моманты гэтай частцы становяцца больш зразумелымі. Так, у наша настаўніца аднаборстваў, яна нам ліст даслала. Вось, яна ўвогуле ставіць пад пытанне, ці варта трымаць нашыя практыкаванні. Ну, я таксама ёсць падобны дзённік, як падобны, як у April Ryan. Толькі ён проста больш кароткі такі. А вось, гэта наш адначасовы дзённік і той, куды наш набор квестаў, скажем так. Памятаю, дзе тут я налезу пра гаражу. Я пару момантаў тут таксама памятаю, я просто не жадаю спалерыць, я не кажу спецыяльна пра іх. Таму што яны мяне вельмі напужалі, калі я гуляў у гэтую гульню. Я не чакаў такога. Гульня раптоўна, вось ведаеце, яна такая нейкая светлая пачынаецца, потым раптоўна у цябе там вось хоррор на экранах. Альбо яшчэ нешта вылазіць. Нічога не нагадвае, вы памятаеце гэта месца? Гэта Венецыя, гэта тое месца ў Ньюпорце. Гэта тое месца, дзе хадзіла April Ryan. Зараз яно трошки пераробленае візуальна, і у нас там было ўсяго пару масткоў. Вось. Зараз жа тут ёсць розныя навесы. Гадзіннік вось гэты быў у цэнтры ў самым. Не помню, я магу на яго паглядзець, так? Магу. Хрысціяно, можа, і прыгожым месцам было. А дзе там? Я магу ў верхняй паглядзець? Таму што цэлы горад навісае над гэтым месцам па выглядзе. Бачыце там здаравенная? Ну, блин, не магу сам камеру туды падняць. Ну там цэлы горад літаральна над ім. Так, і што? Hello, lady. Come, please. Well-stocked store or garbage dump? Хлопча, што прадаеш? Are you talking to me? Yes, you. You see anybody else around? Didn't think so, no. Welcome to Best Shop in Venice. Anything you're looking for, I provide. Except drugs. Competition too strong. I don't want any drugs. Look, Прадаю ўсё, што толькі магчыма, акрамя наркоты. З наркоты не прадаю, бо занадта шмат канкурэнтаў. What can I get you? I'm not looking to buy anything right now. Well, this is shop. Place of business. No loitering. I'm not loitering. You called me over here. Details. So, you need any help? Так, мопачка. Давайте мы цікавімся. Нам цікава, што пра наркотыкі? Чаму пра наркотыкі What did you размова? mean about drugs and competition? Drug market's very dangerous in Venice. Venice very dangerous. Not a good place for young lady. Шмат чого тут змянілося з того моменту, як тут була і продраєна все ж таки. Гэта не было самае найлепшае месца, скажем так, раней, але стало відавочна горш. Нейкія банды ёсць. I haven't seen any gangs around. Oh, they're here. The biggest one, they are the Shakespeareans. Stupid names, stupid clothes, very big guns. But they're just kids. Make a few yuan selling drugs, and all of a sudden they big men. Это тое самае месца з першай часткі з каналом. Так, літаральна тут жыла April Ryan і хадзіла ў мастацкі універсітэт. I say joining gang is best way to get yourself killed. Добра, The Fringe, гэта кафе, наколькі я памятаю, у якім працавала April Ryan. I'm looking for a place called The Fringe. Наколькі я памятаю. The Fringe. So you know where it is? Наколькі я I памятаю. certainly do. Well, could you tell me, please? Yes. Keep pants on. Very close. Go to other side of Crossroads, find Via Milano, go through tunnel to Florence Square, and there you are. On the Альбо other ні. side. Thanks. You are Альбо не тое ж. most welcome, and good luck. Таму што занадта трошкі далёка. Калі памятаю правільна, Nice and warm. I can feel my hands and toes again. па ідэі кафе, у якім працавала April Ryan, з яго можна было трапіць літаральна з гэтай плошчы, так?
І яно візуальна павінна быць там вось управа. Вось у там баку. Альбо не. Не упэўнены. Давайте аглядаць тэрыторыю навокал увогуле. Зразумеем, дзе мы і што мы. Так, гэта зачынена. Not sure I want to find out what's up there. Глядзіце, вось гэта месца якраз таки з кафе. The Fringe. Так, гэта яно і ёсць. Гэта літаральна павінна быць яно, таму што тут яшчэ канальчык ёсць, невялічкі перад ім. І тут была вось лесвіца ўверх. І гэта дзіўная дзверь. Праз якую Эйприл Райан. Якая загадкавая і зусім неважная дзверь. Справа ў тым, што ў пэўны момант тое ж самае прыкладна гаварыла Эйприл Райан, пакуль яна не адчыніла там партал нахрен, і яна правалілася скрозь яго. Давайте пакуль не пойдзем у гэты The Fringe, у кафе. Паглядзім што-небудзь яшчэ навокал. Так. Ні халеры няма. Адтуль мы ўвогуле прыехалі, так? Зараз пераправеру ўсё. Каб упэўніцца. Тут таксі было. Так. Ну, в принципе, тут я больше нічога не бачу такого. Пусціце мяне. Зараз тады яшчэ адзін шлях, які варта праверыць. Вось туды праз масток. Яна павінна, вось гэты шлях павінен весці да універсітэта, у якім вучылася Эйприл Райан. Прыкладна, але там далёка яна ішла. Чое ўсё ён туды Assad Robotics, Dragon, The Global Banking Trust, Shaman Industries. Окей, яка дзіўная локацыя. Мне падаецца, ні да ніякага універсітэта мы не дойдзем адсюль. I can see the point of using these barrels now. I've nothing left to live for. I Ні used to гуки own an там. art gallery here in Venice. Now look at me. I don't talk to outsiders. Добра. Я гляджу ўжо поўнасцю тэрыторыю і тады вярнуся назад, бо я ведаю, куды мне ісці зараз. О, пачакайце-ка. Бачыце вось гэтае месца? Вось гэты дом, да якога я зараз падыйду. Гэта месца, дзе жыла Эйприл Райан. Это літаральна, я зараз па муралу. Бачыце мурал? Ён падстёрты амаль, але дрэва трошкі бачна. Это літаральна там, дзе яна жыла. I'm guessing that's the front entrance to the Victory Hotel. Not very inviting, Гэта is it? Вікторія. It's locked. No answer. There's a call button here. Так, ніхто не адказвае. Ну так, гэта літаральна там, дзе Эйприл Райан жыла. Мы яшчэ з левага боку тут вось вырашалі пазл з трубамі. Але, як вы бачыце, тут ужо ўсё разабралі гэтую ўсю сістэму. Шмат часу прайшло. Вельмі шмат. З улікам таго, што час можа ісці не аднолькава паміж двума сусветамі, я нават баюся сказаць, колькі часу прайшло, ну, тут увогуле. Для Эйприл Райан, можа, не зусім не важно, там, ну, можа, пара гадоў, але тут магло прайсці вельмі шмат часу. Так. Вось туды я зараз вяртаюся. Для свайго часу яна кабзда распрацаваная, гэтая гульня, і візуальна, і сюжэтна. 2006 год, нагадываю. Мы гулялі вось гэтым. Ну ладно, гэта складана параўняць, таму што параўноўваць, таму што гульні паміж тым жа 2003 і 2006 скакнулі вельмі моцна. І вось гэта гульня 2006 году. Мы гулялі у Legacy of Kain, які апошні Defiance. Гэта гульня была 2004 года. І дэталяў да халеры. І дыялогаў, ну, дыялогаў, падаецца бы, дыялогаў стала менш, але зноў жа выкінулі тыя дыялогі, якія нам не патрэбны.
Ось, таму што ў пэўны момант у першай частцы гэта была трошкі нават праблемай. Дыялогі, якія зусім не несуць ніякай абавязковасці, але мы павінны іх прайсці, таму што яны развіваюць не сюжэт, а проста затрыгеряць штосьці, нейкія падзеі. Давайте паспрабуем у кафе гэта трапіць. Hello, is Charlie there, please? Who is this? My name's Zoe. I'm a friend of Reza. I'm looking for him. I think he might have been here. I don't know anybody named Reza. Sorry, goodbye. Wait, he's a reporter. Goes by the name Jericho. All right, come on in. Чарлі ведае Єрихон, ну, то бок гэтага хлопца да журналіста. Зноў жа, Чарлі мы ведаем. Але я памятаю, што я не давяраў гэтаму Чарлі тут. Паглядзіце, якое кафе моднючае стала. Yes, can I help you? I'm looking for Charlie. He's down there past the bar. Thank you. Ён проста барменам быў тут. І гэта было, ну, такая проста кафешечка. Нічога надзвычайнага. Charlie's right over there. So, have you worked here long? What are you doing? What? Why are you asking me questions? No reason. Okay, so stop. It's annoying. Окей. Тихенько. It's kind of quiet, isn't it? Look, it's a cocktail lounge, not a cafe. Right now it's the middle of the afternoon. Things heat up around midnight, and everyone stays until sunup. Right. That makes sense. Where's Charlie again? He's right over on the other side of the bar. It's not like he's hard to find or anything. Thanks. Добре. Поздавали свої варіатські питання. Bonsai tree. I like that whole Japanese theme they've got going on here. Вельми старьове кафе. Коктейльний бар у вуглі. Докладно. That must be Charlie. Ти Чарлі. Excuse me, are you Charlie? Yeah. Zoe, right? You said you're a friend of Jericho's? That's right. Has he been here? How do you know Jericho? We go Це way цікаво? Ён не настолькі, ну, як бы састарэлы. Выглядае так, быццам бы змянілася шмат, прайшло там, можа, 10 гадоў нейкіх. Ну, не ведаю, наколькі шмат часу прайшло у канкрэтна ў Старку у гэтым сусвеце. Але адчуванне, што, ну, не то, можа, менш, ну, дакладна менш, чым за 10 гадоў. Я думаю, што, ну, максимум просто 10. Я просто думаў, што, можа, 20-30 гадоў, нешта такое больш моцнае. If you're such good friends, why do you need to track them down? Can't you just call them? It's a long story. Jericho's investigating a story and he's gone subterranean. His mobile's off. He may be in danger. I need to find him. Look, Charlie, he left me a message with your name in it. It's the only clue I have to go on. All right. I believe you. I spoke with Jericho a couple of days ago. He called me, asked me some questions. I answered them. That's all. I really didn't want to get mixed up in anything. I have a business to run, and my customers don't like publicity. Sorry, girl. I wish I could help, but that's everything I know. Угу. Окей. Давайте, можна гандлюватися з ім, погрожати йому, або просто, ну, поспитати. Ми вже ведаємо Чарлі. Чарлі, в принципі, вельми неблагий хлопець і добрий сябар і Райан, так? Ну, я як мінімум быў тады, даўно. Зараз мы не ведаем, што гэта за чалавек увогуле, ды і больш-то затое мы з імі не знаёмы. Але ж, ну, скажем так, я калі яго сустрэў у першы раз, я яму вельмі давяраў. Вось. Зараз жа я больш пазітыўна да яго стаўлюся, таму і давайце, можа, ён нешта распавядзе, калі мы па-добраму да яго. Listen, I know Jericho. He'd ask you to keep things quiet and he wouldn't want to make life difficult for you. But something has happened, something big, and I really do need to find him. If there's anything you can tell me, anything at all, I don't know where else to go. Please. Okay, yeah. He came by last night. We talked a few days ago, but Jericho, he wanted to meet up. He said that some conversations shouldn't cross the wire. He wanted to ask me some questions about a place I used to live in 10 years ago. 10 років тому він жив у нікому місці. The border house. It was a boarding house for students, run by an Englishwoman, Fiona. That's where Jericho got my name from. The place has been turned into a hotel. Добра, падзея у 10 гадоў таму. Ён жыў, Чарлі жыў у тым жа самым доме, што і Эйприл Райан. Зараз там гатэль.
Вось гэты гатэль, да якога мы прыйшлі. Апартаменты, у якіх, ну, раней гэта месца літаральна там, дзе яны ўсе жылі, і Чарлі і Эйпрыл, наколькі ведаю, увогуле пазнаёміліся там. Вось. Падазронае зараз месца. Джеріка жадаў даведацца ўсё аб гэтым будынку. The Victory Hotel. Shady Отель place. Victoria. Jericho wanted to know everything about the building. Entrances, exits, floor plans, the works. He didn't tell me, and I didn't ask, but my guess is he was planning to break into the place. Why? There are stories. They say the place isn't really a hotel, but some kind of front for... I don't know, and I don't want to know. Like I said, there are stories. What kind of stories? Look, I get all sorts in here. I hear things. But if I start shooting my mouth off, I get burned. I lose my customers. I lose my business. Hell, with some of the people that come in here to party, I could lose a lot more than that. So don't get me wrong. I would love to help you. But like I told your friend, I can't say much more than that. I understand. So, Jericho was interested in... Єріхон, ну, хлопець гэты, ён збіраў інфармацыю, а ўсё, што магчыма пра той будынак, быццам бы ён збіраўся забрацца ўнутры яго. Там нешта адбываецца. Яно прыкрыццё для чагосьці, для нейкай справы. Але інфармацыі больш няма. Hotel. Yeah. I told him there are canals running underneath the building and that there's a backyard. Since they drain the water, you can use the canals to get around. Каналы без воды ўжо, і там можна прабрацца да будынка па каналу. I honestly couldn't tell you, girl. We spoke, he left, haven't heard from him since. Okay, well, I guess that's a start. Victory Hotel. Тэхнічна, ну, яе рэза гэты, ён быў літаральна гэта апошняе месца, дзе яго заўважылі. Ён збіраўся ўрывацца ў гэты гатэль Вікторыя. Where is the Victory Hotel? Ён знаходзіцца, мы і так ужо ведаем. Walk to the other side of the crossroads past the Chinaman store. You'll get to a bridge called the Rialto. Cross the Rialto to get to Marco Polo. Marco Polo will take you to the Brink. Victory Hotel's on the end of the Brink. Big gray building, wooden door, bench out front. I think there's some scaffolding still left from the construction work. That might help you get down into the canals, but I haven't been around there in a while. Окей, я написав, як мені там спуститься. Do you own this place? Nah, I just run it. I used to own it, though. Bought it cheaply right after the collapse, hoping business would pick up again. It never did. I managed to sell it eventually, and the new owners hired me back to manage it. With the new Ён не керуе зараз гэтым месцам. We're one of the hottest places to go in Newport right now. We get VIPs from around the world. They scram in, party, leave the next morning. Funny thing is, 10 years ago, this was a popular student hangout, the Fringe Cafe. I worked here as a bartender. This neighborhood, Venice, it was a great place to live. We used to think it was the center of the world. And it was, for a while. Different world, different times. The collapse changed a lot. Яны яшчэ усе ўзгадваюць нейкія падзею, калапс. Я так разумею, што гэта падзея якраз такі неяк звязана з дзеяннямі Эйпрыл Райн. Яны проста не дакладняюць канкрэтна. І Эйпрыл Райн увогуле мы яе гісторыю не ведаем. Ну, чым яна займалася пасля падзей гульні. Эйпрыл Райн зрабіла так, што сусвет пачаў зноў вярнуўся ў баланс, але, магчыма, нешта адбылося, нейкая падзея калапс. Я так разумею, што гэта момант, калі там, ну, два сусвета спрабавалі сутыкнуцца паміж сабою, толькі у Старкі так і не зразумелі, што гэта пра два сусветы. Нагадваю, што адзін сусвет, Аркадія, магічны сусвет, ведае пра тэхналагічны сусвет Старк, а наадварот не. То бок Старк, ну, гэта ўсё цмокі, там, феі, гэта ўсё прыдумкі. Hell, it changed everything. Можа, ведае нешта. Не, ну, про коллапс. Ну ладно, ничего не говорить. Have you lived in Venice all your life? Feels like that sometimes. But no. I came here for school when I was 19. The Venice Academy of the Visual Arts. It was famous. Still is, but for very different reasons. Back then, it was the best art school in the city. After the collapse, I lived uptown for a while. I needed to get as far away from Venice as I possibly could. Place has gone to hell the past decade, even more so than the rest of Newport. I don't live here. No one lives here, not if they have a choice. Ён нават тут не жыве ў гэтым месцы. Карацей, кароткая гісторыя Чарлі.
Чарлі пасля таго, як калапс здарыўся, ну, скажем так, ён працаваў тут барменам, так, у гэтым жа кафе, потым у пэўны момант выкупіў яго, пасля калапса, я так разумею, і падумаў, што, можа быць, прывядзе бізнес у парадак тут усё ж такі, таму што, ну, кафе абанкруцілася літаральна. Вось. Ён падумаў, што будзе весці справы, і ў яго трымаецца, але, ну, не вельмі пайшоў бізнес, у выніку яго ўсё ж такі атрымалася яму прадаць яго, і ён, ну, знайшоў пакупацеля. Вось. Але, ну, і яго потым гэты же пакупацель наняў яго як менеджера гэтага кафе, толькі ўжо ўліў грошай, і сюды розныя VIP-кліенты ходзяць у гэты бар. І, ну, такое, шмат з усяго сусвету, карацей, розныя VIP-кліенты збіраюцца. Так, што он можа распавесці пра Венецыянскую акадэмію мастацтва? What did you study at the academy? I'll tell you if you promise not to laugh. I studied dance. You did? I was a kid. I believed that with enough passion, I could do anything I wanted. I had such faith in myself and in the world. But faith and passion alone will only carry you so far before reality sets in. I hung in there for a while, but money was tight. I had to drop out and find a job. When that happens, you got to face up to the facts. Your life ain't gonna turn out the way you hoped it would. And your dreams, they don't matter so much anymore. You lose faith, but life goes on. Besides, look where it got me in the end. I've done well for myself. I'm a happy man. Giving up on your dreams isn't necessarily such a bad thing. Okay. Thanks, Charlie. I appreciate all your help. You're welcome, girl. Let me know if you find your friend, all right? Не магу нешта яшчэ глядзець тут? Па выглядзе не. Ну, добра, бяжым у гатэль Вікторыя. Мы жа майстрыца-крымінальніца. Возьмем зараз уварвемся ў гатэль. Там робяць нешта падазронае, мы першы, хто уварвецца ў гэты гатэль, правильно? Адбіты? Наркаманы там хутчэй за ўсё, так? Забойцы нейкія, банда можа якая. Лезем туды. Ён сказаў, што дзесьці там ёсць строительныя лясы, па якім можна спусціцца ўніз у каналы і трапіць да увогуле, ну, унутр гатэля па каналу. Зараз паспрабуем на гэта і зарабіць. Так, строительные лясы. Вось ты ён меў на увазе, так? No answer. Ніхто не адказвае. Дзверы зачынены. Still locked. What was I expecting? Добра. Лезем праз низ. Прапануем адразу ў каналізацыю. Так. Добрая ідэя. Ну, кайфовое ж месца. When I find you, Reza, I'm giving you a big hug. And then you're buying me new shoes and pants. And a very big cup of hot coffee. Добра, мы, атрымліваецца, з іншага боку просто падышлі да гэтага кафе. Да гатэля. Я ўпэўнены, што ў таго хлопца ў краме можна будзе нешта набыць, каб нам у гатэле спатрэбілася. Замок. Цифровы. І крывавая пячатка рукі. Цудоўненька. Ідэальнае месца. Добра. Оп. Yes? Hey, it's me. I found out where Reza was last night. A place called the Victory Hotel. But I need your help. Sure. What do you need? Don't freak out. I need to disable a padlock. I won't ask. What does it look like? Black, nondescript, blue light. Патэлефанавалі сяброўцы, можа яна падкажа, як адчыніць гэты замок. No keypad, so I'm guessing it only works with a key. Can I hack it? Sorry, sweetie. Those things aren't usually wired. They operate on short-range frequencies. You need to get close, and you need a lockpick. What kind of lockpick?
Anything reasonably modern should be able to take care of it, unless it's really heavy-duty stuff. I don't think it is. It's just a padlock on a fence. Any lockpick will do, as long as it's got multiple frequencies and a universal interface. Most do. I'll try and find one. Thanks, Liv. Добра. Нам трэба ўзламаць гэты замок, але ён настолькі стары, што ён нават да інтэрнэта не падключаны. Вы разумееце, наколькі ён стары, так? І ён простенькі максімальна, таму любая электраадмычка яна дапаможа. Хутчэй за ўсё, гэта падазроны чэл, які наркатой не гандлюе, вось ён можа нам дапамагчы. Няўжо гэтая агароджа? Можа быць, гэта тая самая агароджа, бо я не памятаю, што праз яе пералазіць патрэбна было. Я памятаю, што замок будзе, я памятаю, што за агароджай. Я нават гэты гатэль памятаю, вось я пра гатэлі казаў, што я трошкі не быў падрыхтаваны да таго, што будзе адбывацца. Так, дзе там наш сябар? Нам трэба адмычку. Ён дакладна павінен нешта такое прадаваць. Мужик, калі ласачка, мне толькі адмычачку. Продай. You're back. What you need now? I need to pick a padlock. Ломік было б ідеальна, але ці будзе гэты ломік падключаны да інтэрнэта? No explanation needed. I'm not tearing anyone. But sorry, can't help Ён прадаў усе. Also out of lockpicks. I thought you said you can provide anything, except for drugs. Ha! You very funny girl. I like you. Okay. I might have something in stock for you. It's refurbished, but good as new. In fact, better than new. Can pick most locks made in past 15 years. I'll take it. How much? Wait. May look like charitable old fool, but this not cheap. Only one I got. You a good customer, but lockpick more valuable than money in Venice. Блин. У нас есть два варианта. Разломаться, альбо пытать его просто, каб ён... Давайте разлуемся. So you have something in stock, but you don't want to sell it to me. Thanks for nothing. Not so fast. I like you. You got spirit. I want to help. Maybe we can make trade? I don't have anything to trade. All I have is my mobile. No mobile. I got too many already. Cheap. Made in China. Top quality. So what do you want to trade? Please, help me out here. Mobile not very interesting. But my customers, they paranoid. They like... Ён жадае, каб мы ему продали... У нас есть ідеальная прилада для яго. Мы можем продать ему приладу, якую зробила наша сяброўка. Some kind of cloak for mobiles? Yes. That could be worth a lot to me. Definitely worth trading away last lockpick. Яны праходзяць вельмі проста. У параўнанні з першай часткай, гэтая частка проста вядзе за ручку. Ну, у першай частцы былі моманты, калі я просто такі, блин, што я павінен тут рабіць? Тут жа я, мне літаральна ніякіх пазлаў нават не падкідаюць, мне просто паказваюць сюжэт. Так, ён жадае, каб мы далі яму... Яму было бы добра мець прыладу нейкую хакерскую. На, трымай. Zoe, is that you? Did you find a lockpick? Sort of, but I need your help. Sure, sweetie. What do you need? I'm trying to buy a lockpick from this merchant, but he doesn't want money, he wants software. I got software. What does he want? Remember that cloak you gave me? Could I get a copy of that which would work on other mobiles? Not the same one. I wouldn't give that to just anyone. But I have another software cloak. It's not as powerful as yours, but it's good stuff. I'm sending it to you as we speak. I'm sure he'll be ready to do business. Наша сяброўка дашлі нам больш праз простую версію гэтай нябачнасці ў сеці. Мы яе абмяняем на адмычку. Бо яна не жадае даваць настолькі крутую рэч, якую нам усталявала, абы каму. Так, а што гэта за рэч? Гэта сумясціць з чымсьці. Добра.
Ну що, хлопче? Already? Got something to trade? Something good? I've got just what you need. It's a small program for your mobile. For any mobile. It disguises Перша the частка phone добрая. and makes it Мені hard for сподобалося. the Не Sky глядячи to на те, track it. що я гуляв її. Я пройшов другую, пройшов Chapters, ну, тобто третю частку. І потім тільки пройшов першу не так давно на стримах. І вона неблагая, єдине, що старий квест. Є єдина проблема. І має проблеми з класичною для старих квестів. This is some good stuff. Where you get this? I never seen nothing like this before. This will make my customers very happy. Йому він подобається приладу, яку йому закинули. Давай, одмичку. We have a deal. Here is lockpick for you. Pleased to do business. Very pleased. You buy something now? Best prices, guaranteed. You come by. Добренько. Засталося вернуться просто, пробігчи назад. Цікавий момент. Ось зараз ми бігли по дорозі, і там шмат поворотів. Цікава реч. Я надію, ці повороти зроблені спеціально, каб не нагружати комп'ютер. Це спеціальний момент, коли частка ресурсів просто визваляється, тому що коли промальовувати далеку дистанцію, гэта складаней. Прасцей рабіць просто завароты, вось як тут. Заўсёды тут дыстанцыя пэўная, яна не даўжэй за не даўжэй за пэўную даўжыню. Разумееце? То бок заўсёды будзе паварот праз пэўны час, не будзе такого, што будзе доўгая дарога і мы будзем па ёй бегчы мець магчымасць. Усё там будзе паварот. Вельмі хутка. Альбо перапад у вышыні, нешта такое. Каб схаваць частку тэкстурок. Так, давайте-ка. У нас ёсць адмычка гэтая. Не тое. Адмычка мне патрэбна. Вось тыя. Ага. Падабраць зараз камбінацыю, так? Угу. Добра, вось так зробім. Ёсць. Мне патрэбна яшчэ вось гэтую штуку сюды. Оп. Далей. Вось гэта мне спатрэбіцца вось тут. Вось гэта мне спатрэбіцца вось тут. Ёсць. І ў цэнтральнай частцы мне застаецца толькі вось так разгарнуць. Ёсць? Узламалі? Элегантныя пераходы. Так, так. Вельмі шмат такога мелкага насамрэч у гульнях хаваецца, каб проста зрабіць гэта тэхнічна больш разумным. Што цікава, ну, добра, калі гэта адразу ў дызайн упісваецца, а не дадаецца потым. Таму што час ад часу дызайнеры прыдумаюць такі канцэпты, якія тэхнічна будуць проста ў вас лагаць. А прыгажосці вы шмат ад гэтага не атрымаеце. Як вам? Зусім не падазроны гатэль, так? У нас яшчэ нагадваю, у нас жа там трошкі хоррор. Ага. Я так разумею, нам патрэбна перасоўвацца ў той момант, калі едзе цягнік, бо сабака, ну, прызвычаілася да цягніка, нават не прачынаецца, але хутчэй за ўсё без яго яна нас пачуе. Зараз будзем чакаць цягніка і паспрабую трапіць. Так, бутэлечкі не зачапіць. Цягнічок едзе, цягнічок едзе. Ну, а чаму ўзаемадзеянне не з'явілася? Ладно, нічога не робім. Чакаем наступнага. Спі, сабака. Ага, зачынена. Цудоўна. Як жа яшчэ яно магло бы быць? Так, тут шкло. Я просто баюся хадзіць, ну, хутчэй. Потому что боюсь, что яна прачнецца. Ён. Так, поехал цягнічок. Я так разумею, вось сюды мне патрэбна. Собака спі. Нічога не адбываецца.
Нікусайдзе просто гуляє. І там катсцена, у якої просто Зої твар з'їдають. It's an axe. Ага. Цудоўна. Я разлічваў, што тут будзе ключ, альбо нешта такое, тут, блін, сякера. Зараз чакаем цягнічок. Едзе цягнічок. Я реально думаю, што хутчэй за ўсё я магу спакойна бегаць, пакуль цягнік едзе, але я баюся, што разбуджу сабаку. На секера мар любой дзяўчыны. Ідэальна. Асабісці той, якая ўрываецца на прыватную тэрыторыю. Мне асабісці спадабалася гэтая рэакцыя гэтага гандляра. Ён такі, так, добра, вы ўрываецеся ў частную тэрыторыю, цудоўна. Ухваляю. Можа быць цікава адчыняць як мага больш сцэнаў? Ну, калі ў мяне ёсць захаванне, я магу захавацца. О, у мяне ўвогуле пустое месца для захавання. Оп. Сабака. Прачнуўся, не? Ён трошки падпрачнуўся ў гэты момант. Ну, блин, я не ведаю. Давайте, няхай з'есі нам твар. У нас бойка пачынаецца з сабакам. Біць я яго не магу, калі што, то бок я магу толькі збегчы адсюль. Давайте загрузімся просто. Нічога так... не, давайте дадзім ему даесці нас ужо. Раз такая справа. Не, сцэны з паяданнем твару няма, на жаль. Вельмі хацелася б. У гульні, якая, у прынцыпе, пра казку. Ну, такую, дарослую казку, скажем так. Добренько. It won't budge. Ага. I found this axe in the garden shed. Я-то забыў сякеру. Вось толькі куды мне яе прымяніць? Можа быць, мне патрэбна ўвогуле адсюль сысці? Давайте ў галоўны праход просто проломімся, не? Я просто не ўпэўнены, тут неяк няма куды прабівацца. Я там зараз зазіраю за вугал. Сякеру мы здабылі. Але сэнс? Таму што выкарыстаць яе я тут не магу на гэтай дзвяры. Давайте ў галоўны праход паспрабуем просто разламаць яго. О, я прыдумаў. Бачыце, там яшчэ кантэйнер нейкі стаіць. Можа быць, мы на гэты кантэйнер неяк забрацца зможам? Мне падаецца, што так. Во, цудоўна. Так. Ён не можа яе рухаць, так? Альбо што? There's a metal bar on the side. There's a metal bar on the side. Угу. Могу неяк аб'яднаць штосьці там? Альбо ўжо не актуальна? There's a metal... Ну, гэта наверх залезть, так? О, штурхнуць. Знайшоў тут тое, што патрэбна. Працягвай штурхаць. Яшчэ далей. І мы таким чынам зараз і пролезем унутр. Где там моя кола? Ось. Упс, сякеру уронілі. Нічога, зараз пойдем заберем. Ведаеце, мы праніклі ў гэты будынак толькі таму, што сякеру сваю абранілі ў ім. Так, што гэта у нас? Нейкія анучы. Заберем.
It's a rusty old can. Што гэта там? It's a metal can. Металлічныя It's a нейкія rusty old can. жбаны. Ну давайте I понюхаем. don't smell anything, but there's definitely something inside. Магчыма, там Water, вода. maybe. Тут. Понюхаем. Гэта ж There's бяспечна. nothing in this one. It's empty. А гэтая пустая. It smells like Гэта як petrol. паліва пахне. There's nothing in this one. Окей, It's давайте... empty. Блин, а я могу зараз унучу гэтую просто It smells обмакнуть? like petrol. Не веду навошта. А, я не могу зараз. Блин. Ну, хотел бы. Ну, ладно. Добра. I don't know what that's for. Бойлер? Натиснули? Загарэўся. А, окей. Неяк падзахрас. Ой, сякера. Мы літаральна зараз зробім гэтыя самыя сабе факел. Так, вось цябе аб'яднаць сюды і факел. І потым мы бярем і факел такія гатова. Зараз застаецца запаліць яго. Okay, I get it. It's like a lighter. Я могу? Где там мой факел? Оп, запалили факел. Опа, тут дверь есть. Никуда бы не подумал. Кроу. Я спадзяюся, што гэта фарба. Глядзіце, яшчэ дзверы максімальнай бяспекі. Нейкая жалезная сцяна. Нагадваю, гэтае месца, дзе раней жыла Эйприл Райан. Это было просто, ну, як гэта? Не сталоўка, як яна, блин. І... Забыўся. Карацей, месца, дзе студэнты могуць жыць разам. Ось. Літаральна, яно дзеля гэтага было, і студэнты жылі ў мастацкай акадэміі. А тут вось такое. Трэба лізнуць ідэальна. God, that's Reza's lighter. Добра, гэта належала Розіелю. Розіелю, блін, яким Реза? Яе хлопцу належала, кстати. That girl, is she here? Find April Ryan. Save her. Крыповая дзяўчынка кажа, што выратуе Эйприл Райан. Мне падаецца, гэта пакой літаральна... Літаральна пакой Эйприл Райан. She just vanished. The screen said 201. That must be the room number. 201. Гэта дакладна, па-моему, нумар Эйприл Райан. That closet in room 201. Is that what Гэтае месца, калі што, адзін з месцаў, дзе адкрывала парталы Эйприл Райан, якраз такі. Давайте для тых, хто не ведае увогуле пра сусвет. Я расказваю гэта з ведаў першай гульні, і зноў жа, я зараз гляджу на другую частку з зусім іншымі вачыма, бо я першую не гуляў дагэтуль. Вось. І для мяне зараз шмат якіх дэталяў у гульні, яны стыкуюцца з першай часткай. Але раней гэта ўсё было загадкай. Дык вось, якая справа? Эйприл Райан мае суперздольнасць, скажем так, рэдкую магчымасць. Яна шыфтер. Шыфтары могуць перасоўвацца паміж двума сусветамі без неабходнасці падарожнічаць паміж імі, скажем так. Яны могуць проста ў сваім сне адчыніць, як бы перайсці з аднаго месца ў іншае, поўнасцю, цалкам. Ну, як бы... Ну, реально просто перасунуцца, карацей. Яна просто можа адчыніць партал для сябе і перасунуць. Яна яшчэ і вельмі моцная шыфтер. Шыфтера ўвогуле даволі даўно не было, а такіх моцных і яшчэ больш. Але літаральна, каб Эйприл Райан скручаць ўсё гэтую здольнасць і дало мясцовая суперэнергія там невядомая, баланс, баланс як бы сам спрабуе ўраўнаважыць сябе, і ён спрабуе знайсці кагосьці, хто можа яму гэта дапамагчы. Эйприл Райан была адным з тых людзей, якая магла бы быць для гэтага. Там ужо гаворка пра тых, хто спрабаваў пазбавіцца ад такіх, як яна. Магу гэта глядзець? Кроў, карацей. Так, яшчэ раз паглядзець можна?
Looks like it controls the building's surveillance cameras. Тут камера по всьому будинку, тільки нічого цікавого Ейприл нічого не бачить. Ой, Ейприл, блін, я вже з іменами забув то все. Зої. Блін, Ейприл, рятуй Розіеля. Так. Дзверы, шмат железных дверей. Гэта літаральна месца, гэта дакладна тое ж самае месца, у якім была Эйприл. Павінна быць. І вось той пакой павінен быць літаральна там, дзе яна жыла. Ну, яе пакой. Самае жорсткае яшчэ, што канкрэтна ў той пакой яна і ў гэтым пакоі спала і адолела адчыніць партал. Вось, у сваёй жа шафе. Там быў крытычны момант, і яна адолела гэта зрабіць. Так, я не могу это отчинить. Solid. I don't think it's possible to break through this one. It looks brand new too. Like it's been installed Это так recently. будто бы усталевали не так давно. Блин, давайте. А что, я просто гэтую могу неяк отчинить? Неяк не выглядае. Мои есть что-нибудь с предметов? Подмычка может? Не? А навошта такі ўмацаваныя дзверы ставіць? Мобільнік можа? I never leave home without my mobile. Almost never. Where's lighter? Так. У мяне няма ідэй. Так. Ну, павінна быць нешта невідавочнае, што я просто не тыркнуў, так? Іншага тлумачэння ў мяне няма. Ну, система назирания. Я повинен з ёй неяк взаимодействовать, каб адчыніць дверь. Тільки нема нічого такого. О, телефоном можна. Може узламаю зараз. Так, узламваем. 10 павінна быць. Вось он сімвол раз. Перагорнуты 2. Квадратненькі 3. І вось гэты дзіўны смайлік 4. Ёсць. Што з Розіэлем? Чарговы парадокс. Забыліся на Розіэля. Усё, Розіэль там у душу сваю аддаў Соул Ріверу. Усё нормально. А то зараз такі мікс будзе просто ў галаве. Розіэля, карацей, мы ратуем тут. Розіэля. Яго запалку знайшлі. Опа, вы бачите? Наркоман. А ведаеце, адкуль я гэта ведаю? Таму што я та самая бабка, якая сядзіць на гэта самую каля пад'езда і бухціць. Піца. А давайте скрадзем піцу і збяжым. Як вам? Я захаваюсь. Someone's rehydrating and heating a pizza. Looks like there's still a bit left on the clock before it's done. Так, яшчэ займе пэўны час. Але я магу просто... If I reprogram the timer, I can make the alarm go off almost immediately. Я магу неяк зрабіць так, каб... Дзе мне дзесьці схавацца цікава, патрэбна альбо не? Ah, yeah. Pizza's done. Very good. Я не павінен мяне тут заўважыць, правильно? Блин. Заўважыў. Мне патрэбна было быць ціхім. Так. Можна прыкінуцца, што мы тут на працу уладкоўваемся. Можна спытаць, ці ёсць вольнае месца ў гэтым гатэлі. Давайте прыкінемся, што тут месца вольнае Good ёсць. afternoon. This is the Victory Hotel, right? I need a room. I'll be staying until Tuesday. Do you serve breakfast? Oh, yeah, g'day. Sorry, darling, but this ain't no, all righto, yeah, the Victory Hotel. That's what the door says. Vacancies, eh? Я мог бы яго абысці, каб ён мяне не заўважыў. Я так разумею, што гэта на адзін раз. And I really need a room. Do you have anything with a bathtub? Oh, we might have something on the... Wait a minute. How'd you get in here? I didn't hear the buzzer. Or did I?
Сказаць яму праўду, як мы сюды трапілі. З хлусцікам, I вядома. buzzed, and someone let me in. Isn't this the reception? I like it. It's rustic. I didn't need the buzzer. Maybe someone bloody Marcus will throw a right fit. Подманули. Shit creek for crying out loud. Listen, I don't want any drama. I just want a room, something with a view. Ah, yeah, room. With us being a hotel and all. Maybe, well, I don't think there's anything available at the moment. Можна паспытаць каб-менеджера. Я не памятаю гэтага дыялога. Мне падаецца, я заўсёды яго абыходзіў. Можна паклікаць менеджера альбо спытаць, што мы самі сабе нумар знойдзем. Менеджера проста клікаць бессэнсоўна, ён яшчэ больш людзей працягне. Вось, давайте глядзець. Хутчэй за ўсё і гэта не спрацуе, так што... Nah, sorry, darling, but I can't let you wander around here alone. Wouldn't be minding my job, would I? We don't have any vacancies. We're a very popular hotel. Yeah, sorry, I'll have to show you out. No, I'm not leaving. Don't get smart with me, darling. Now you'll be off like a bride's nightie, or I'll have to drag you out myself. Come on! No! Come on! Зараз будем биться з ним, так? Ау, нехай он моцно б'є. Могу ухилиться до этого? Оп, на тобі. Ау. Ну і все. Бойки такое собі. Таке ж розламалося там. Неприязне обслуговування, так. Я усього там номер ожидав собі. Так, ми там заховалися, так що, в принципі... Давайте активуємо піцу. Беремо, активуємо. Попередні раз я просто паспрабаваў прабегчы міма яго. Я зараз дачакаюся, каб ён... Можа быць, каля дзвярэй трэба было стаяць. Вось адзінае, што я прадзяваўся. Спадзяюся, ён будзе доўга тут заняты. Мне падаецца, он там скончыў. Хутчэй. Нахрен проскочили. Давайте заховаемся. Пролезли наверх. Тут зачинено. А это не той номер, куды мне патрэбна? Не, падаецца, не ён. Это на вуліцу кудысьці. На балкончик альбо нешта такое. А, я узгадываю зараз. Там, дзе ён тэлевізор глядзеў, гэта літаральна іх галоўны пакой, у які мы маглі ў першай частцы заходзіць. А вось гэта коридоры, гэтыя пакоі. Я нават ведаю гэтыя пакоі. Ачмурэць. То бок зараз яны маюць сэнс. Бачце яшчэ раз гэтая херня. Тое ж самае, што было на дзяўчыне, якая памерло у пакоі Реза. Выглядае як медычная нейкая халера. Это не гатэль, это лабараторыя. Я могу ее забрать просто? Добро. Не кранаем. Здесь якая справа? Номер 202. Нам патрэбна номер 201. Там, где была Эйприл Райан. Вось тут аппарат стаяў. У нас камера, увогуле, мы... Вось сюды мне патрэбна. Это літаральна пакой Эйприл. 100%. Насупраць жыў... Вось у нас камера вось так стаяла яшчэ. Или мы гулялі вось таким чынам. Опа. Дзяўчына? Яна не разумеет, дзе яна ўвогуле. Ну, ты мне пужаеш, дзяўчынка. В 203 пакоі жыў мудак. Сусед. Калі вы памятаеце яго. Там ёсць яшчэ наверх. Нейкі, давайте захаваемся яшчэ далей.
handle on this window looks a bit wobbly. Так. Туалеты, душ. Ручка. Давайте попробуем дверь отчинить. Блин, девчонка, ты меня пужаешь. Нахрен. Так, 201 зачинено. Добро. Упс. Ты что отсюда идешь? Можешь, Кайловска, не идти? Могу выбраться на улицу? О, ручка. А, ё-моё. Давайте наверх. Сховаемся. Это хлопчик, он же сюда прийде, так? Блин, я не могу поглядеть вниз туда. А, ё-моё. Дрянно. It's locked. Надо, коли він подимется сюда, я просто зауважу этого опошний момент. Камера так стала. Ну, давайте заховаемся. Я попробую просто вниз пойти. Я зараз захваню, потом створа трохи виграю. А, ось туди. Окей. Можна загружатися одразу. Бойку з їм я не вельми виграю. І я на того не варто, щиро кажучи. Оп. Він сходив у туалет і сійшов. Добре. Я ручку нейкую там забрав. Так. Я, може, можу уставити її куди-небудь. Наприклад, я можу задницю. Так. Тут ручки есть повсюль. В окно, может быть? Не? Не. Ага. Ось тут не питається. Я не можу зрозуміти, там ручка есть і ні? It's the handle from the bathroom window. Окей. А як мені трампить на вулицю? Я просто подумав, може я в окно пролезу кудись. I took the handle off. Добре, я можу її уставити назад. Я зняв, я можу її... Назад я її не поставлю. Окей. А що я можу зробити тоді? Блін, я не розумію. Ну, гэта ручка літаральна для окна нейкая, так? А, вось, глядзіце. Во, вось сюды патрэбна. Не заўважаў спачатку гэтага праходу. Ну, в прынцыпе, выглядае бяспечна, так? Бярем. Ручку. Отчиняем. Полазим. И все в порядку. Захаваюся. Можна пролезти наверх. Тут я не проскочу, а мне потрібно вось у той покой. Я так разумею. А, не, почекайте-ка, не у той покой, а вось у гэты. Вось літаральна тут поблизу. Ну, пойдем об выход, бо варыянту нема. Упс. Поднялись наверх, еще развалилось. Doesn't look like there's anyone in there. Зоя адбітая, так? Тут яшчэ і камеры па ўсёй хаце. Нас жа потым вылечаць без праблемаў. What's all this equipment for? Это номер 301. Зараз я выйду на нейкага мужика. Блін. Як ведаў. Окей. Вышли на мужика. Взяли рушничок. Невідомо навошта. Але добра, няхай будзе. Важно ведаць, дзе ваш рушничок. Это вельмі важно. Так, вось он спіць. Няхай спіць далей.
С бомжом биться не ожидаю. Секера не взяли. Дык секера развалілася. І ўвогуле, што там, блин, нейкая секера ў параўнанні з рушнічком? Оп, яна заўважыць? Не заўважыў. І гэты пакой зачынены. Што вы ўсе пазачыненыя такія? Давайте-ка захаваемся, бо мне падаецца, я дабраўся тут, куды патрэбна. Стары радыятар. Так, добра. А я магу на яго прывязаць гэтую вярочку, рушнічок, і па рушнічку. Я зламаў секеру, так, я яе ўраніў, і яна разбілася, і потым я з яе факел зрабіў. Так, акенца можна адчыніць. Так, можна? Можна. І вось зараз рушнічок. Не, нельга. Усё яшчэ нельга. Высока. Мне, можа, яшчэ рушнічок патрэбна? А дзе я вам яшчэ рушнічок возьму? Можа, ў пакою таго мужика? Давайте-ка захаваемся. Ось он спаць зараз пойдзе. Мужик, спи. Мы у тебя толькі рушнічок заберем. Упс. Ён нас не заўважыў. Ён нас не заўважыў. Усё ў парадку. Я ж забраў рушнічок, правильно? Не забраў. Давайте тады шукаць. Чакаць, пакуль ён выйдзе. Мне падаецца, я яго разбудзіў сваімі дзеяннямі. Мне патрэбна, каб ён сышоў у туалет, я забраў рушнічок, і толькі тады я магу... О, пайшоў. А чаму ты сюды ідзеш? Можаш сюды не ісці, калі ласка? Зараз будзем біцца з бомжом. О, ды яго лёгка перамагчы. He looks completely out of it, but I should still stay out of his way, just in case. Добра. Ну, атрымалася не зусім так, як я разлічваў, але падыдзе. Ідзем адсюль. Пакуль мы тут на дапамогу не прыйшлі. Так, ты звязаць з гэтым. Можна? Можна. Зрабілі вяроўачку. У нас на Heroes Героі 3 Армагеддон за конфлікт справляецца яшчэ 500. Дзякуй, Рікі. Дарэчы, трэба зазірнуць, што ў нас па спісу лідараў увогуле. Даўно не зазіраў. Так, спіс лідараў. Бо мне Разіэль там не даваў нармальна гэты спіс глядзець, бо падала кожны раз гульня, нават з фіксам усё роўна была праблема. Mass Effect 2 за злачынца у нас на першым месцы, Герой Меча і Магіі 4 на другім месцы, на трэцім месцы Disco Elysium, на чацвёртым Mass Effect за героя, на пятым Hearts of Iron 4 мод на Fallout. Добра, чакай-ка, за злачынца... ну, за злачынца атрымліваецца на першым месцы, і на другім месцы у нас якраз за героя. Ну, у сэнсе, адзін за аднім ідуць. Вось, нават на першае месца вырваўся злачынец. Добранька. Замотали зараз рушнічок, і там тое, што мы знайшлі. Я хацеў ляжаць у ложку і паляжыць на падлозе. Ну, галоўна, каб не прастыў. Так, што я захаваюся. А то там крыповая дзяўчынка ўнізе. Так, вось так, абыдзем па краю. Пакой Эйприл Райан амаль не змяніўся. Да, так быццам бы там нехта жыве. Пакой амаль не змяніўся. Ну, ён састарэў за 10 гадоў, там вельмі разламаны, але нават, ну, яшчэ мне блага ў параўнанні з іншымі. Тая ж самая шафа, той же самы ложак. Рэчаў, вядома, не засталося, стол той же самы застаўся. Як бы месца тое ж самае. Там быў партал і рэчы проста. Вось фатаграфія Эйприл Райан і яе вось Чарлі, сябра, і дзяўчынкі, якая тут жыла.
Is that Charlie? Возьмем. That is Charlie. And those two girls? Maybe this used to be Charlie's room. But why did Яна the подумала, little што girl гэта point to пакой, his які належаў Чарлі, але не. What's his connection to all of this? Опа. Shit! What the fuck are you doing here? This is my room. Get back to... Wait. I don't know you. Who the hell are you? Так. Мы можам раззлавацца, што на нас ён крычыць, так? Альбо супакоіць яго. Давайте паспрабуем. Давайте паспрабуем супакоіць. I'm Zoe. You a friend of Vinny's or something? I told him not to let his girls wander around. Ты што, сябра дзяўчынка Вінні? Ну, давайте пахадзімся. Няхай, будзем паспрабуем выплаць. Yes. Yes, I'm a friend of Vinny's. I'm sorry, I didn't know anyone was using this room. Where the hell is he? Who? Vinny, who the fuck do you think I'm talking about? Oh, I don't know. Maybe he left. Jesus, if he did, I'll fire his fucking ass. He's no good to me. No good. Christ. Look, Vinny was going to help me out with some information about this guy, Reza Tamiz. Tamiz? Who the fuck's that? Another of Vinny's deadbeat friends? Something like that. Anyway, Vinny was going to help me out, but maybe you can help me instead. Why the fuck would I do that? Well, I was going to pay him, but if you're not interested... What? How much? 500 if you get me information about my friend. Another 500 if you find him. 1,000 wise, huh? Are you good for it? I've been burned by Vinny's friends before. Does it look like I'm good for it? I don't judge a fucking... by its... you know, front, something like that. Shit. Yeah, fine. Я зараз спрабую выгандліваць у яго інфармацыю на Резу, таму што, ну, абяцала яму карацей 500 баксаў на тое, што ён скажа нейкую інфармацыю, 500, яшчэ 500, калі ён дапаможа знайсці. Вось. І пракінулася сябрам нейкага Вінні ў гэтым гатэлі, невядома якому Вінні. Reza Tamiz. He's about your height, black hair, tanned, probably well dressed. Tamiz. Got it. I'll ask around, check the feeds, see if there's anything I can dig up. Now, how do I get in touch with you? I'll be at the Fringe tonight. Yeah, right. No, really. Where do we meet? You should come back here around 10. I'll order a pizza, get a bottle of wine. I told you, the Fringe. Look, sweetheart, there's a 2-year waiting list over there. And to get on that waiting list, you need to be either very famous or very rich. And, you, sweetheart, no offense, are neither. No, but I've got connections. Trust me. I'll be at the Fringe, and I'll make sure your name is on the list. You're fucking kidding me, right? Right? The Fringe? The fucking Fringe? All right. Jesus, I'm there. Jesus Christ. Яна ўбалтала яго, і ён не можа паверыць у тое, што... Ну, яна прапанавала яму стрэцца ў The Fringe кафе гэта, але ў кафе вельмі складана трапіць, калі ты не супербагаты нейкі там VIP-кліент. Вось, і ўсё яшчэ, ну, яна сказала, што ну, ўсё роўно сустрэнемся там, і ў выніку яна правядзе яго ў The Fringe, у кафе, які задзерлівы, хутка зменіцца, калі мы накацім яго сваіх плюшавых малпаў. Ну, блин, слухай, у нас гэта толькі на крайні выпадак. Атака плюшавымі малпамі гэта на выпадак, калі ўсё дрэнна пойдзе, разумееш, гэта як апошняя мера. Кавярня для крінж. Гэта мае стрымы. Excellent. All right. So we got a deal. Come on. I'll let you out the front. DNA lock. Unbreakable shit. Yeah, this place is an impenetrable fortress. Ну так, сюди ніхто не може трапити 100%. Зараз ми, блін, спалимося, конечно. Ну, зараз выведзе нас, таму што праз галоўныя дзверы немагчыма ўвогуле ніяк прайсці, там замок ДНК. Супер-пупер. Апошняя модель. Check around, see what I can find. Now tonight, the Fringe. You're not trying to con me or anything. I'm very serious. This friend of mine, he means a lot to me. Whatever, as long as I'm on the list and you got the cash. Wait, what was your name again? Zoe. What's yours? Marcus. You don't have a last name?
No. Do you? You're a player, Zoe. I'll give you that. Okay, Marcus. Thanks, I'll see you later. За-ё-моё. Ну нічого, дамовіліся, атрымалі інфармацыю, можа быць, нават без канфлікту атрымалася ў канцы. Так што, можа ён нам нешта карыснае падгоніць. А зараз пойдзем у кафе і распавядзем, што даведаліся, там больш што нам у любым выпадку трэба паразмаўляць з Чарлі і папытаць яго наконт гэтай фатаграфіі. Фотаздымачак-то нікуды не падзенецца. Зараз, ну, мы-то ведаем, як гульцы, таму што гулялі ў першую частку. А вось яна, Зоі, толькі зараз даведалася, што Чарлі быў знаём з Эйприл Райан. Пра яе проста нават і гаворкі не ўзнікала дагэтуль. Пра Эйприл Райан увогуле толькі гэтая жудасная дзяўчынка бясконца гаворыць. Нават тыркала ў шафу, паказвала на шафу. Yeah, Hi, it's Zoe Castillo again. May I come in? of course. Цудоўна. Запусціце нас унутр. На гэтым моманце мы зараз паразмаўляем тут у кафе. Бо мне падаецца, калі я правільна ўсё памятаю. Зараз будзе цікава. Hey, you're back. Surprised? You look like you could take care of yourself, so no, not really. Did you find your friend Jericho? His name's Reza. And no, not yet. But I have a lead. Good, I hope you find him. He seemed like a nice guy. Так, наконт Рези, може ён нешта You haven't адчуў. heard from Reza again, have you? Sorry, Потым наконт if he calls, фотоздымку I'll let you спытаем. know. How long ago did you say you lived at the border house? 10 years. Why? It must have changed a lot. It was a horrible place. There was one room that looked okay, but the rest of it, just horrible. 10 years is a long time, girl. The world can change completely in a decade. Thank you, Charlie. For what? Listen, feel free to hang out here for as long as you want. Maybe your friend will stop by again. Okay. Charlie seems like a really nice guy. Так, а што нам рабіць тады? Нам тут час трэба пропусціць. Yeah? Nothing. Okay. Ну, просто реально часу просто чекать до вечера. Девчонка, ты не допоможешь нам? Scented. Vanilla and champagne. We're not open yet. If you want anything, you'll have to talk to Charlie over there. Yeah? Thanks. Ага. Угу. Усе порозмовляли, добре. А які вибори у нас є? Ми ж не повинні їхати додому зараз. Ну, у сенсі, який їхати додому. Так, то. Да і нормально, йому цікаво. Йому цікаво з нами розмовляти, тому його надо Candy Crush свого у планшеті. Саме. Звертає на увагу у виніку. Я уже сказано не складываю. Слухай, мужик, ты можешь мне не скипнуть час? Come by! Surprise, surprise! She's back. So you need something? Thank you. Next Okay. time you buy something. Я, може, не зрозумів його зараз? Мені ж потрібно ніяк час скипнуть, правильно? Може, там порозмовляти з кимось. You shouldn't be listening in on people's private conversations, lady. Hope you'd better get out of here before anybody sees you, lady. You look like you have money. Я не вельми розумію. Я, може, не дослухав там нечто? Piss off, sister. Better leave me be. I'm almost a Shakespearean by now, and I'll get my news. Як скипнуть час, у час, коли ще не існує стримов. Може, у їх існують. Просто гэта забытыя тэхналогіі. Come on in. Так. Ну просто по типу можеш потусіць тут, калі жадаеш. Але як потусіць тут, калі, ну... Як мені час, блін, скіпать? А, і фотку показати йому, що я туплю? Could you tell me anything about this picture? That's you, isn't it?
Гляди. Jesus Christ, where did you find this? At the hotel. Room 201. I found it in a closet and I figured you'd know. I mean, that is you, right? 10 years and a lifetime ago. Yeah. I can't believe that graph would still be in April's old room after all this time. April? April Ryan. The girl in the middle. 201, that was her room 10 years ago. Ось она разговаривает, что ее покой был 201. Yeah? Why? That name sounds very familiar. You probably got her mixed up with someone else. April vanished back in 2009, just days before the collapse. We spent a long time searching for her. Ейприл Райан ніколи не вернулася до свого життя у Старке. She never lost faith. She still thinks April's alive and out there somewhere. Emma's the other girl in the picture. Карцей, ён пазнаў фотку, ён распавёў пра Эйприл Райан, і Эйприл Райан, яна знікла перад калапсам, якраз такі падзеямі як бы канца першай часткі. Я так разумею, што калапс выкліканы быў дзеяннямі Эйприл Райан, калі яна спрабавала вярнуць наступнага ахоўніка балансу. І атрымліваецца, у гэты момант, ну, тут у гэтым сеце нешта адбылося, а Эйприл Райан ніколі не вярнулася ў сусвет Старка на свайго жыцця, то бок яна засталася там у Аркадыі. Ось, дзяржуны пасярод? Гучыць падазрона. Чым мы займаліся ў пакоі 201? Дык там яны стаялі ў гэтым пакоі. Няма журнала з мэтамі? Ёсць, я проста, не здагадаўся, вельмі відавочна было. Мне падаецца, вось гэта тое, што я там з хлопцам дамовіўся ўнутры гатэля, гэта вельмі апцыянальная рэч, можа быць, я з ім пасварыцца павінен быў і там па нейкаму іншаму рэалізацыя, я проста вельмі зачапіўся за ідэю, што мне патрэбна яго дачакацца. Але галоўны квест гэта было паразмаўляць зараз з Чары. They were the two best friends I've ever had. But I haven't heard from Emma in years. And April. Третій чоловік на фотці. Це Емма і її нема. Невідомо, де вона зараз. How did April disappear? Look, I'm not comfortable talking about this. It's private stuff. Давайте трошки по-дипломатичному, давайте довідатися. I completely understand, Charlie. It must have been hard on you losing your best friend like that. I'm sort of going through the same thing myself, except I still believe Rez is okay. I'm sorry, girl. I'm sure he's okay. From what I could tell, your friend's pretty smart and resourceful. Look, why are you so interested in April Ryan? This is gonna sound crazy. I can't even believe I'm telling you this, but I've heard the name April Ryan recently. I've been seeing things on screens back in Casablanca at the hotel. Strange, creepy Зараз розказує про жудусну дівчинку на екранах, яка з'являється. That might still be the case. But I think there's more to it than that. Тому що вона каже Зої, яка буде April Ryan. A strange black house, a girl. I know it sounds completely insane, but the girl, she speaks to me, directly to me, through the screen. Find her, save her. At first that was all she said, and then find April Ryan. Find April, save April. When I was inside that place, the hotel, I saw the girl again. She pointed the way to April's room, to the closet where I found the picture. Jesus. If you're right, if this isn't some kind of sick joke, I need to contact Emma. She still believes April was telling the truth. The truth? April Ryan, наскільки пам'ятаю, розповіла їм. Розповіла і... Карацей, там був момент, коли April Ryan почала розповідати сваім сябрам аб тым, што насамрэч здараецца, але яна вельмі сціпла распавяла, не ўсё, далёка не ўсё. Вось, каб, скажем так, для іх жа бяспекі. І вось якая справа, тое, што яе сябры якраз такі атрымліваецца. Яны, гледзячы на ўсё, Чарлі не зусім ёй паверыў. І ты, калі прайшоў час, калі яна знікла, то перастаў, можа, падумаў, што яна прыдумала нейкую казку, альбо нешта не ў парадку збыло за Эйприл. Вось, але Эмма, яе сяброўка, лічыць па-іншаму. І, можа быць, усё ж такі, гісторыя пра Аркадыю была рэальнай. I'm sure Emma will hop on the first Vactrax or scramjet out of Europolis, and she'll want to hear this from you. Once she gets here, we'll tell you the whole story.
I promise. Угу. Емма сюди летить. Charlie, Ну, він the напише April їй, і Ryan I've heard вона of might прилетить not сюди, і be вони your все April. розповідуть. I don't want you to get your hopes up. April disappeared under some very strange circumstances, Zoe. If there's even a tiny chance that this has anything to do with her, we need to pursue it. Okay. I have to wait here for this guy to contact me anyway. Marcus. I met him at the hotel. Marcus? This is starting to sound like a damn family reunion. Marcus was a friend of ours back in the old days, until he got into Amethyst in a big way. Haven't seen him in years either, but I heard he got a Чекайте, job at Маркус? the, Маркус, гэта... Я не памятаю яго з першай частцы. Я реально не памятаю. Дайце-ка я хуценька загуглю яго нават. Таму што я не пазнаў яго, ну, калі мы сустрэліся зараз. Там быў чэл, які прадрукаваты у The Longest Journey. The Longest Journey, Маркус. Няўжо гэта той самы мудак? Маркус, так. Пачакайце-ка. Маркус, гэта мы літаральна яго бачылі на кароткі момант, з Эммай у кафе сустракаўся. Ён прыходзіў і там проста... Гэта ён зрабіў фота Эйприл і Чарлі. Так. Ну окей, добра. Ён літаральна там вельмі эпізадычна, ён там на момант з'яўляецца. Па-мойму, быў у пэўны момант пазнаёмілі з ім. Вось. Ну, літаральна ў гэтым кафе, вось за столікам, там ён проста падыходзіў, з ім паразмаўлялі, і ўсё, больш ніякія мы не взаимодейничали ў самой гульне. I saw something while I was there. They're testing some kind of device that hooks up to your head. I've seen it once before. It's probably what brought Reza to Newport. Anyway, Marcus said he'd help me find out what happened to Reza, for a price. I told him to meet me here later. I hope that's okay. No problem. This is the safest place in Newport. Nothing gets in or out without me knowing about it. I'll make sure his name's put on the guest list. I'm gonna go call Emma, and then I need to take care of some business, but you can just hang out here. I'll have the kitchen make you something to eat. That would be nice. I'm starving. I haven't eaten since the train. You come to the right place. Our sashimi's the best in town. Find yourself a table and I'll have someone take your order. Thank you. Wait, Charlie? Yeah? You really think Reza's okay? He's an investigative reporter, isn't he? Jericho's famous. I'm sure he's been in worse scrapes. Don't worry, he'll be okay. Ок, я нам прапанаваў тут застацца, пакуль пачакаць гэтага Маркуса. Вось. Ну і нам прыгатуць штосьці паесці, пакуль будзем чакаць. А ось і Емма, я так розумію, з'явилася. And that's everything. I know it's not much, and I know it may not even be your April, Ryan, but... It is. It has to be. I don't believe in coincidences, and this would be one enormous coincidence. She could be trying to get in touch with us. Charlie, maybe she needs our help. Maybe... Don't get your hopes up, Emma. We don't know anything yet. I'm sorry to ask, but... Charlie, you promised you'd tell me what happened to April. Yeah. Yeah, I did. She disappeared under some very strange circumstances. The day she vanished, corporates were after her. I still don't know why. They stormed the house and... Emma got shot. She almost didn't make it. Дакладна, я памятаю момент, калі яму спрабавалі забіць. Я думаў нават, што і забілі. But we know she got away. She was identified on security cameras uptown, and we found out later that she had boarded a shuttle to one of the orbiting stations. That's where the cookie crumb trail ends, however. Right after that, the collapse happened and everything changed. When things returned to normal, we were too busy putting our own lives back together. And by the time we started looking for her again... April was gone. Vanished. If it hadn't been for the things she'd told us, I would have simply believed that she was another victim of the collapse.
What things? This is where it gets complicated. She spoke about another Давайте трошки, про што яны говораць. Яны говораць пра тое, як яны апісваюць падзеі першай часткі гульні. Яны для іх, з іх пункту гледжання, Эйприл у пэўны, скажем так, у пэўны момант за яе карпараты шукалі яе, а гэта былі там ворагі балансу, скажем так. Я не памятаю, як карпарацыя называлась. Вось, яны шукалі Эйприл Райан. Яна адолела збегчы ад іх. Яна пролезла ў іх там сакрэтнай лабараторыі, у іх офісы, а потым увогуле ўляцела на касмічную станцыю і дзесьці ў космосе там села на каланіяльны карабель, адправілася на сумеркавальную станцыю, каля гэтай станцыі вылецела ў адкрыты космос і у касцюме там касмічным проста дропнулася у дзвер паміж прасторамі, скажем так. Бо ў яе быў ужо ключ, яна магла трапіць у месца баланса, скажем так, тэрыторыю баланса. Вось, дадатковую, скажем так, суперсусвет, там, дзе вежа баланса знаходзіцца. Я не ведаю, калі хто не ведае, пра што гаворка, увогуле гэта гучыць вельмі дзіўна. Вось, карацей, яна шукала вось уваход туды. Яна знайшла яго, ён быў у космосе, і каб туды трапіць, ёй патрэбна было сесть на каланіяльны карабель, і там яшчэ і рознага панарабіць. Дык вось для сяброў выглядае так, што яна проста трапіла да станцыі, а потым знікла. А потым здарыўся калапс, і яны былі вельмі заняты тым, каб правесці сваё жыццё ў парадак. Вось толькі што такое калапс, ніхто не тлумачыць. Ось, зараз раскажу тое, што яна расказвала пра магічнае вымярэнне, пра Аркадыю. Fine, I didn't believe her. I'm still not sure I do, despite the things I saw during the collapse. Wait, April told you that she'd seen another dimension? Not seen. Been to. A place called Arcadia. There was this man. Cortez, a real weirdo. He told April that she had some kind of talent, power, to travel between worlds, and that she was needed. According to what April told us, there are two worlds. This one and the other one. Arcadia. A world of magic. They exist in parallel, in balance with each other. I never had reason to doubt anything April said before, but even I was skeptical. So after I got out of the hospital, I started digging. And the things she told us, she's not the only one, Zoe. There are others who've traveled and seen Arcadia. It's real. Look, we don't know that. All we know is that some dangerous idiot put ideas into her head and... I know, Charlie. Have some faith, okay? I know. I can feel it. I've done a lot of research. When you have enough money, even the best-kept secrets are revealed to you. I'm sorry, Emma, but it does sound a bit... Crazy, delusional. You don't think I've thought the same thing myself? How old were you when the collapse happened, Zoe? 9, 10? 10. And do you remember anything about it? Not really. We were living in London at the time, and our subsection was shut down for several days. My dad, he wanted to protect me. I didn't see much. Most people don't remember, or they pretend to have forgotten. Those of us who saw it, you don't forget something like that. But there were things happening even before the collapse, strange things like dreams leaking through into the waking world. Looking back, everything I've seen, read, what people have told me, people who had no reason to lie to me, I know she was telling the truth, and I believe she's still there. Цалкам яна і расказвае. Ну, яна верыць у тое, што Эйприл Райан знаходзіцца ў Аркадыі, і, ў прынцыпе, распавяла асноўныя моманты біты і таго, як сусветы працуюць. You think that winter place is the parallel world April talked about? Arcadia? From what I know, it doesn't sound like Arcadia, but who knows? The question is, who's the little girl, and why is she trying to contact you? After all, you didn't know April Ryan. Her name meant nothing to you until today. Chance brought you here, and if you hadn't found the picture and showed it to Charlie, you would never have recognized April's name. It seems improbable, I know, but Reza is the link. The story he's working on must have something to do with all of this. It's the only explanation I can think of. Your friend, the journalist? Магчыма, Реза нешта ведае наконт таго, як звязана Эйприл Райан увогуле гэта ўсё. І невядома, чаму за ім палююць усё яшчэ. Што такое Реза знайшоў? I'm going to try his mobile again and check in with my friend Olivia back in Casablanca in case she's heard from him. Sure. You can use one of the private lounges upstairs. The last one on your left is empty. Thanks. I'll be right back.
О, нам трошки даюць пакіраваць. Так. Я не полностью яшчэ скончыў. Я думаю, што я, спадзяюся, я правильно памятаю тую падзею. Так, апошняя павінна быць вольная. Вось. І тут мы чакаем, так? Hi, this is Reza. I'm either busy or I'm sleeping. Either way, let me know what's up, and I'll call you right back. Thanks. Hi, it's me again. I met Charlie, and I followed your tracks to the hotel. I found your lighter, and there was blood everywhere. I hope everything's okay, Reza. Please call me when you get this message. I'm not about to give up on you, but I need to know that you're not... I need to know that you're okay. Talk to you soon. Bye. Оп. Hey, you got yourself a VIP booth? А ось Маркус. Marcus, I was just about to... Convenient, because I brought some friends along, and they'd love to say hello. In private. Упс. Я все ж таки пам'ятав правильно. Як вам? Крыповы домик. Там, где была крыповая девчонка. Where am I? It doesn't feel like a dream. I should be freezing, but I don't feel cold at all. Actually, I don't feel anything. This all looks so familiar. The visions. This is the place from my visions. На гэтым моманце я спецыяльна захаваюсь. Пакіну як ёсць. І наступны раз мы працягнем адсюль, калі дабіраемся да Dreamfall The Longest Journey. Я буду скончваць. Давайте коротенька сёння. Я ўжо гуляў у Dreamfall The Longest Journey. Я ведаю як бы сюжэт галоўны. І зараз мне шмат чаго становіцца зразумела, таму што нам даецца падмурак з падзей першай часткі, так? Але калі ў першы раз праходзіў, я такі, што, якога хера? Вось, было вельмі цікава, ні халера не зразумела, але вельмі цікава. Зараз ўсё яшчэ ні халера не зразумела, але як бы мы разумеем трошкі больш. Нам падмурак хоць ёсць. Вось. Добра. Я буду перадаваць вас далей. Давайте хутенька яшчэ па перакладзе Disco Elysium. Я сёння буду далей запаковваць шрифты, там засталося ўжо амаль літаральна адно дзеянне, і буду яшчэ пераправяраць, ці ўсё ў парадку, бо могуць быць праблемы. Калі не, прыйдзецца перапаковваць іх па новай. Бо пакуль іх не запакуеш, ты не праверыш, што ты ўсё правільна зрабіў. Вось. Плюс будзе некалькі выпраўленняў у новым версіі мода, і без моцнай рэдактуры тэкста, у асноўным такое тэхнічнае хутчэй пытанне, якія трэба было вырашыць, і забыцца ўжо пераключыцца поўнасцю на тэкст. Вось. І наконт пераноса часу стрымоў. У пэўны час, дзесьці ў бліжэйшыя пару тыдняў, будзе поўны перанос стрымоў на раніцу, бо я пачну працаваць увечары. У мяне няма выбару, так уж складваецца. Вось, так што гэта пакуль невядома, калі канкрэтна, але я бы чакаў дзесьці прыблізна ў бліжэйшыя 2 тыдні. Добранька. Хто у нас чым займаецца? Хто у нас што робіць? Я ўжо затрымаўся, я абяцаў, што стрым будзе на 3 гадзіны. Я думаў, што можа на 3 гадзіны яго не правяду, але сам гісторыю цягнуўся і не заўважыў, як час прабег. Шаграэль гуляе ў Кіберпанк 2077. Nine Ravens малюе, Тодді ў Elden Ring. Так. Давайте, мне падаецца... Давайте да Шаграэля сёння. Даволі даўно да яго не было. Да Тодді... У наступны раз, можа, закіну, ён там зараз... ён, у прынцыпе, толькі запусціўся. Давайте да Шаграэля сёння. У наступны раз да Магільшчыка альбо Тодді. Паглядзім яшчэ, як будзе.
Ось. Калі раніца пачынаецца, ну, раніца яшчэ пад пытаннем, калі дакладна, калі мне будзе зручна. Я паспрабую даволі познюю раніцу, то бок 10 па Польшчы і 12 па Беларусі, але, магчыма, мне прыйдзецца перанесці на больш ранні час. Паглядзім яшчэ. Там не вельмі дакладна ўсё. Ось. Дашкарэлі няма сэнсу рэдзі, таму што ўсё роўна да яго патрэбен. Лагічна, так-то. Так-то лагічна. Давайте тады да магільшчыка сёння. Давайте да яго. Так. Магільшчык. Добрага вам вечара. І пабачымся з вамі заўтра, бо буду працягваць далей. Заўтра я не ведаю, што я буду стрыміць, там ужо як трапіць. Пагляджу хутчэй за ўсё па настрою.